Вось зараз павінна было запрацаваць. Добрый вечар, гэта ўжо другі перазапуск стрима. Зараз момент. Мне катэгорыю зараз не паказвае. Ну і што мне рабіць? Віч, што ты сёння робіш? Онлайн, так, толькі мне катэгорыі няма зараз. Мне, ну, показывает, что категории нема, хотя я ее выставил. Уже третий раз выставляю. Блин, я сегодня третий раз перезапускаю стрим. Что за жесть? Спадзяюся, зараз нормально, тому что яно вельмі дзіўна пачало сёння. Добра. Катэгорыя ёсць. Добра, таму што на двух прыладах няма. І яно неяк нават на праглядзе стрима неяк дзіўна сябе паводзіць. Добра. Давайте сёння прабягуся. Гульня ўжо, не гульня, пераклад на беларуску ўжо на Nexus Mods. Гэта аўтаматычны пераклад. Каб усталяваць гульню, заходзіце на Nexus Mods, спампоўваеце сабе архіў і распакоўваеце сабе у гульню, у папку з гульнёй. Павінны замяніцца 3 файліка там усяго. І вам патрэбна будзе ў гульне замяніць мову на іспанскую, эспаньол у гульне ў наладах. Я запакаваў яе ў іспанскую. На жаль, як новую сабе радок дадаць, гэта будзе хутчэй за ўсё складана. Магчыма, будзе зроблена, але у позніх версіях. Гэта дакладна не ў прыярытэце зараз. Вось, зараз у прыярытэце працы над гульнёй ёсць яшчэ некалькі кнопак не перакладзена. Напрыклад, так, з папярэдняга раза трошкі змянілася, пераклад палепшыўся. Гэта абсалютна новыя дыялогі, яны на палепшанай мадэлі былі зроблены. І, як паказала тэст, нават самы пачатковы, проста першы дыялог нават з рэптыліем мозгам, гэта значна лепей, чым было. І таму рашэнне было выкласці на Nexus Mod ўжо палепшаную версію разам з тэкстурамі, разам з новымі дыялогамі. Яно ўсё зараз на Nexus Mods, то бок мы ўжо... Гэта планавалася ўвогуле на наступную версію ўсё. Але яно будзе вось у гэтай, у новай. Вось, што не змянілася? Гэта квесты не змяніліся розныя тэставыя ўжо, ну не тэставыя, як яны, тэхнічныя надпісы ў гульне. Тэхнічнымі лічацца нават апісанне тлумачэнні персанажаў, назвы персонажаў, ну і вось амаль усё, што вы зараз бачыце на экране. Як вы бачыце, кнопачка назад таксама ўжо перакладзена. Вось у нас ужо ёсць кнопачка працягнуць, усё цудоўна выглядае, так што мы можам ужо з гэтым працаваць. Дайце-ка я ацаню глоснасць, бо глоснасць у гульне скоча. Так, я спецыяльна слухаю. Мне падаецца, нормально, таму што на папярэднім стрыме вельмі моцна ў галоўным меню заглушала, бо гэта самае глоснае месца ў гульне. У астатніх момантах гук зацішаецца. Добра, мы пачнём гульню па новай, але з-за таго, што дыялогі аднавіліся, я буду сёння больш трошкі гуляць у гульню, чым проста будзем абмяркоўваць пераклад. Не, абмяркоўваць мы яго ўсё роўна будзем, ёсць што абмеркаваць. Але збольшага не будзе такога, што я буду кожны радок тыкаць і такі, ха-ха, паглядзіце, там усё развалена. Ну вось, такое ўжо было, мы ўжо з гэтым паразмаўлялі. Разумнасць я вярнуў, прыбраў int 1, тое, што я спрабаваў разабрацца. Вось, зараз сабе рандомнага персонажа створым. Ну, няхай будзе. А давайте... Блин, нешта у мяне на маторыку даўно не было. Альбо вось такі, давайте такі. Вось гэты момант у нас рашэння на гэта пакуль няма, на гэтую праблему са здольнасцю. Тут яшчэ бачна, што на 2 радкі развалілася там выберыць навык. Гэта вырашаецца перакладам, бо гэтае месца не павялічваецца па памерах. Там прыйдзецца перакласці нейкім чынам, каб слова ўмясцілася, альбо 2 слова. То бок тут, на жаль, я глобальна не тое, каб шмат магу зрабіць, проста возьму і ў гэтым месцы проста карацей перакладу. Вось, вітаю Смок, вітаю РВДак, я ўжо бачыў паведамленні, проста расказваю яшчэ. А памылкі адразу будзем управляць? Ну, зараз не, сёння проста пагуляем, бо памылак да халеры. Вось, іх усё роўна, іх стала менш у дыялогах, толькі дыялогі былі перапакаваны на новыя. Памылак стала менш, але ўсё роўна іх вялікая колькасць, і там лепей вельмі, скажем так, асцярожна па парадку ўсё выпраўляць. Зараз ідзе праца над гласарыем.
Вось далучыўся чалавек яшчэ ў дапамогу па перакладу, ідзе праца над галасарыем, і пасля гэтага будзе ўжо неяк расплануем, як мы будзем працаваць, у якім парадку мы будзем гэта вазьмі навык. Ну, я думаю, трэба глядзець. Ну, просто некалькі разоў, некалькі варыянтаў перакладу паспрабаваць, а там абярэм. Вось, я думаю, што мы будзем зараз, ну, не зараз, а глобальна наступны план будзе гэта выпраўляць пэўныя хібы, якія можна дацягнуцца, напрыклад, там некаторыя незапакаваныя літары для іншых моў, незапакаваны шрыфт для дыслексікаў, ёсць яшчэ пару момантаў, я зараз не узгадаю, там ліст невялічкі ёсць. Далей будзем яшчэ прадумваць, як мы будзем працаваць з тэкстам, у якім парадку, то бок ёсць думкі наконт таго, каб гэта не грамарнацыя стрым, не, на жаль, не. Галасаванне будзе на стрыме? А не, ўжо няма. Ёсць жа. Ну, па тыпу галасавання ўжо ж спіс лідараў ёсць. Мы яго перанесу потым у левы бок, калі пачнём гульню. Так вось, будзем планаваць, як мы будзем перакладаць, таму што працы шмат, гэта вялікая гульня вельмі па памерах, і прабірацца скрозь гэта мае сэнс неяк метадычна, і ёсць, ну, некалькі падыходаў. Мы можам альбо вертыкальна перакладаць, то бок вельмі дакладна, на iOS, відаць, не завезлі. Пачакай, галасаванне ў сэнсе экстэншана для гэтага самага, для Твіча. Давай-ка я дадам. Ёсць. Павінен быў з'явіцца оверлей яшчэ на стрым. Магчыма, патрэбна будзе перазагрузіць старонку, гэта інфармацыя па гульне, гэта інтэграцыя з Твічом. Я ж яе не падключыў, ну так, зараз. Дайте момент. Наладаем. Інтэграцыя з Twitch. Зараз я інтэгруюся з Твічом поўнасцю. Так вось, ёсць две ідэі, як падыходзіць. Ну, увогуле, глобальна, з самага пачатку было два выбара, як падыходзіць. Вертыкальна, то бок перакладаць кожны... Зараз, можа, варта сканцэнтравацца на канкрэтна гэтым экстэншане. Так, ён ёсць. Ёсць? Ён падключыўся? Вось падключыцца. Давай. Ёсць. Падключыўся да гульні. Павінна зараз працаваць. Так вось, ёсць два варыянты. Вертыкальны, то бок мы ідзем зверху па парадку, ну, як зверху, па парадку ідзем. Першы дзень, там, першыя ідэалогіі абіраем, і іх дакладна, вельмі дакладна прапрацоўваем. Але такім чынам у нас атрымліваецца, што ў пэўны момант гэты наш прагрэс скончваецца, і гульня паводзіць сябе, як паводзіла дагэтуль. А ёсць гарызантальны падыход, то бок мы праходзімся па ўсім радкам і вырашаем пэўную праблему гэтых радкоў. Напрыклад, неспалучэнне словаў, нейкую вось такую штуку. Поўнасцю праходзімся ў ўсе радкі. Вырашаем неспалучэнне з месцамі альбо назвамі там персанажаў, нешта такое. І гэта поўнасцю праходзімся. Потым праходзімся яшчэ з чым-небудзь. Справа ў тым, што ў першым падыходзе мы атрымліваем адразу дасканалы пераклад, і трэба будзе вяртацца да папярэдніх, і можна, ну, насамрэч гэта можа і расцягнуцца ў часе, халера яго ведае. Першы варыянт. Альбо можа быць, наадварот, больш эфектыўным. Так і другі варыянт мае свае праблемы, то бок гэта можа заняць шмат часу. У другого варыянта ёсць адзіны плюс, што ўсё будзе паляпшацца на адным узроўні адразу ўсёй гульне, скажем так, ну, пасля поўных праходаў. Вось. Другі варыянт трошки больш павольны, але кожны раз у вас ёсць поўная версія, скажем так, у якой выпраўлена частка. Вось. Назвы скілоў на гешпанскай? Так. Назвы скілоў, вось гэтыя, яны перакладзены так-то. То бок, калі натыкнуць рыторыку, тут рытарыка, але, ну, не аб гэтым гаворка. Яна як бы перакладзена, і радок у гульне заменены. Але ёсць праблема. Вось гэтыя партрэты персанажаў, яны трошки асаблівыя. Яны працуюць трошки па-іншаму, і таму гэта перакласці пакуль не ведаю нават як. То бок, я гавару, увесь тэкст гешпанскай быў перакладзены. Тое, што вы зараз бачыце, гэта нават тэкстуры былі перакладзены. Вось, напрыклад, кнопка «Абраць як вядучы» — гэта тэкстура. Справа ў тым, што гэтыя хлопцы захаваны дзесьці яшчэ ў гульне, і трэба іх шукаць. На гэта можна згубіць шмат часу, там, ну, гіганцкая колькасць асетаў. І добра, што знайшліся тэксты астатняга, яны добра складзеныя асаблівымі файламі, і іх проста знайсці.
А астатнія вось гэтыя штукі, яны захаваны неяк не пад сваімі назвамі. То бок трэба будзе сярод рандомных файлаў, там shared assets 12, напрыклад, такі якога-небудзь, трэба будзе вылавіць у ім яшчэ мільён файлаў, там аб'ектаў, якія могуць, у якіх можа быць схавана вось гэта. Вось, таму трэба будзе абыходзіць, ну, для гэтага прыйдзецца літаральна разбіраць гульню поўнасцю, каб знайсці, дзе канкрэтна вось гэтая халера схавана. На жаль, гэта шмат часу, і я баюся, што гэта таго не варта. То бок, ну, я магу згубіць тыдзень, магу згубіць 2 і так і не знайсці, а, ну, як бы глобальна ўсё астатняе будзе стаяць, то бок іншая справа не будзе рабіцца. Трэба будзе гэта ўсё ж такі ацэньваць, ну, вырашаць. Я буду хутчэй за ўсё глядзець проста па неабходнасці, па прыярытэтах у пэўны момант. Па тыпу ёсць час, няма часу зараз. Вось, наконт вертыкальнага, гарызантальнага, як мне зручна, пытанне, што я не ведаю. Мне падаецца, што ў 2 чалавекі карысней ўсё ж такі рабіць вертыкальны пераклад. Нават камбінаваць можа быць 2 стыля. То бок, напрыклад, адзін чалавек праходзіцца гарызантальна, вось, а другі чалавек у гэты момант прапрацоўвае вертыкальна, таму што вертыкальна будзе больш якаснай адразу, але не ўвесь. А вось гарызантальна можна паляпшаць па крыху ўсю гульню. І мне падаецца, калі сумясціць іх 2, гэта альбо будзе поўны гармідар, альбо будзе паляпшэнне для працэсу. Яшчэ не вырашыў. Я зараз працую над тым, каб падрыхтаваць платформу, на якой можна будзе працаваць хаця бы ўдваіх, таму што зараз я ў адзінку да гэтай версіі дайшоў з жонкай. Ну, як у адзінку з жонкай, так? Яна дапамагала з тэкстурамі, вось, а ў астатнім як бы я рабіў. І атрымліваецца, што гэта яшчэ нармальна, таму што мы ў адной кватэры як бы можам судзейнічаць разам гэта рабіць. А вось калі патрэбна нешта дасылаць, электронны варыянт, яшчэ плюс розныя версіі файлаў, то бок, ну, не адзін чалавек працуе над файлам, а ўжо некалькі. Гэта пытанне. Так, ну добра, паехалі. Так, давайте сабе абярэм нейкую здольнасць, абстракцыю, зразумей творчасць, убачай мастацтва ў дэталях свету. Мне такое адчуванне зараз, я скажу, дыалогі настолькі палепшыліся, што ў мяне адчуванне, што ўсё ж такі не пераклаліся ў мяне нармальна на новыя мадэлі вось гэтыя ўсе назвы у прадметаў, у квестаў, бо яны неяк не спалучаюцца больш, чым у гульне дыалогі зараз. Ну, вы зараз гэта пабачыце. Гэта нават верш. Я гаварыў папярэдні раз, што ён з'яўляецца тэкстурай, таму нават ён ужо перакладзены. Няма нічога, толькі цёплы першасны змрок. Твая свядомасць павольна інкрэментуецца, не большая за зярнятка солоду. Табе больш не трэба нічога рабіць. Ніколі. Гэта ўсё ж такі не адолеў, never ever ён не зрабіў. Ніколі? Ніколі, дзедачка. Просто працягваем не існаваць. Мінае незмерная колькасць часу. Ён абсалютна вольны цярпеннем, вось гэта момант, які не адолеў. Цярпень, ну, ад пакут. Зусім вольны ад пакут. І мне не ўтрымліваюцца ніякія былыя жонкі. Ну, утрымліваюцца, ўсё яшчэ не адолеў. Гэта нешта прыгожае. Так, вось так. Давай гэтую больше. Я шыркаў мозг. Ён тэхнічны пераклад, то бок, ну, я называю тэхнічным, насамрэч там падзяляецца 2 файліка дыалогі і General, скажем так. І для General закінуты назвы персонажаў таксама. Я шыркаў мозг, ён з папярэдняга разу застаўся, я яго не замяняў. Рэдактуры я цалкам збольшага не займаўся. Вось. Таму што інакш я патануў у рэдактуры толькі. Вось. Калі бескантрольна просто пачаць рэдагаваць усю гульню, там можна вельмі закраснуць. Ось. Ясная справа, братішка, нічога падобнага, ні на чым не заснаванага. Зноў жа, фразу не трошкі не адолеў, там сэнс у тым, што нічога панад нічым і нічым паганяе. Ну, вось, прыкладна такое. Я люблю нічога. Я ведаю пра гэта, дзедка. Я ведаю пра гэта. Может, дала б мне крыху больш гэтай салодкай нябытнасці. Ужо робіцца, спадар. Спакойны рэс, і там алон-сі. Паляцелі. Добра. В них дзеёва, у них для дланды. Ну, вось тут так там ламае.
Калі ласка, зваротнае падарожжа ў вялікую Do you цішу. want me to upgrade that to a one-way Ці хацелі trip, б вы son? палепшыць стандарт паездкі да версіі ў адзін бок? Не спыняйся, спявай далей, спявай мне песню The смерці. song of death is Песня смерці sweet лагодная і and бясконцая. Але што But гэта? what is this? Недзе ў атачаючым Somewhere цябе in балючым, the апухлым soul, чалавечым мясе bloated man адчуванне. meet around you. A sensate like a fly to the Твая ointment. свядомасць прыляпляецца Your да яго, conscience як sticks муха to да it. смаляной пасткі. Машына болю і пазбаўленых годнасці пакут запускаецца зноў. An undignified А разам з ёй яе suffering канечнасці is і firing галава. up again. Яна жадае крочыць праз It пустыню, wants to пакутаваць, walk the сумаваць, танчыць пад музыку дышка. hurting, longing, dancing to disco music. Ой, мамачка, дапаможы да майго шыі нехта прымацаваў у галаву, а я знаходзішся ў яе ўнутры. The stench of liquor Тваіх rises from your вуснаў mouth. у нос падымаецца пах спиртнога, а разам з ім з'яўляецца страшэнны галоўны боль. На дапамогу ратуйце, адрэжце мне галаву. Яна спрабуе забіць мяне... Так. Тое, што ад мяне засталося. The fiery streak penetrates your skull. Той чэрап пранізвае агністае лязо, спрабуючы прымусіць цябе адчыніць вочы. Гэта заклік пякельнага трубача. Somehow, you know. Па нейкай прычыне вы ведаеце, хто яго выдае. Маторная карета маркі Копріус Кинема. Я прыкладна на гэтым моманце перастаў гуляць. Неблага. Ну, ты даволі далёка зайшоў, я скажу. Я думаю, насамрэч, ён усё роеш... Я не правяраў, я не дайшоў да гэтага. Але мне падаецца, гульня ўсё яшчэ не адолела гальштук. І ўсё яшчэ думаю, што гэта крават, таму што, зноў жа, гэта... Так, я бачу, мне падаецца, я бачу праблемку невялічкую з тэкстуры. Бачыце? Узяць усё трошкі падрэзанае. Яна павінна была... Ну, негледзячы на тое, што яна павінна была быць правільнага памеру, але трошкі я адрезала тэкстурку, трэба будзе яе выправіць. Ось, я не упэўнены, у чым праблема, трэба будзе глядзець. Так. Прадметы у нас засталіся тыя ж самыя, іх сэнсу разглядаць яшчэ раз не мае, яна ўсё яшчэ дыска марская вопратка. Вось, і нашыя штаны ўсё яшчэ абысцыкаць, абгладутварыць, таму што замяніў я толькі дыялогі. Дыялогаў хоць і большасць, значная большасць у гульне, чым ўсіх гэтых тэкстаў, але ўсё ж такі. Вы чуеце брэнчэнне, гэта ключы шумяць у кішэні вашых пашыраных штаноў. Выцягні. На алюмініевым кальцы намаляваны надпіс «Berlin Rex». На ім прымацаваны адзін ключ з выгравіраваным нумарам 1. Ён павінен адкрылі дзверы. Кончыць. Так, бутэлечкі. О, давайте паглядзім на сябе. Над пабітым сапсаваным рукамыніцай, на сапсаванай рукамыніцай вісіць люстэрка. Нехта ў дзікім парыве мужчынскасці адрываў палову крана. То бок, так, словы не спалучаюцца ўсё яшчэ, але як мінімум не разваліваецца настолькі, як было ў папярэдні раз. Мне гэта вельмі спадабалася. Люстэрка, па-моему, таксама. Канцэптуалізацыя. Ці гэта не та самая Элан? Сапраўды Элан. Я не ведаю, што за Элан. Тут трэба, гэта нават у польскай так. Элан, якая будуе імперыі і ператварае гарады ў руіны. Магутныя, не зважаючыя на дробязі. А давайте паглядзім, як яна на ангельскай, мне цікава. English. Таму што мне гэта нічога не гаварыць. Was this not the same Elon? Элан. Я не ведаю, што гэта такое. То бок, ну, трэба яшчэ пакалупацца будзе. Вось, пры гэтым слова не згубілася. Дзякую вялікі. Вось што мне спадабалася ў перакладах ад ChatGPT, нягледзячы на тое, што ён мае да халеры сваіх праблемаў, гэта якраз такі тое, што ён можа ў такія рэчы. Ён не спрабуе нешта зусім... Ну, яна бывае не херня часта. То бок ён пакінуў гэта, дакладна гэта нейкае запазычанае слово, якое трэба гугліць. Якая буду імперыі ператварае гарады ў руіны. Магутная, не зважаючы на дробязі. Не, хутчэй за ўсё не. З асновы крана б'е гарачая вада, люстэрка пакрыта параю.
Не бачыш You свайго cannot твару, see толькі yourself, неясны абрыс just a чалавека. vague impression of a man. Suddenly, you realize Раптам you have no доходзіш memory of доходзіць the да face цябе, that awaits што you ты не there. можаш успомніць твар, Unless схаваны of пад пластом fate. кропель вады. Сапраўды? Нічога? Really, Сапраўды? all recollection Уся of the памяць пра person то, you якім are, ты з'яўляешся the people in чалавекам і your каго life, маеш у even сваім the жыцці, world you're а in, нават веды is пра свет drowned in a патанулі ў sea of морах blood and алкаголю, alcohol. што біў This was no у тваіх mere night жылах. of drinking, Гэта была незвычайная was a п'яная ноч, deluge а этаноловы of потоп world-ending катастрафічнага proportions. маштабу. Так, гэта я можа высушыць As you люстэрка. slowly Павольна reach your працягваеш hand руку да towards паверхні the surface люстэрка. of the mirror. Давайте скончым з гэтым. Пачакайце, можа мне варта спачатку дакрануцца да свайго твару, каб пераканацца, што з ім усё ў парадку. Yeah, Нема there is сумневу, што з definitely ёй нешта не something так. wrong with it. Што не Where так? to even begin? З чаго мне пачаць? There Яно is the наліта, bloatiness, then апухла, the як быццам бы у swollenness. цябе пад скурай It's ахоўны like слой there's з an алкаголю. upholstery of alcohol underneath your skin. А давайте пачакаем. Пачакайце, я ж магу галасаванне вам запусціць. Што вам там сумненька так, а? Вы же можете галасаваць на беларускай на твічы. Чаго вы тут адпачываеце? Давайте. Дакраніся да мовы, вось гэта цікавы вельмі пераклад атрымаўся тут. З маёй мовай усё ў парадку, дакраніся да мовы. Што там? З маім янзыкем. Ну вось... Няўжо польская выкарыстоўвае янзык? Да, таксама. Блин, добра. Дакрануцца да мовы, давайте, дакрануцца It's да мовы. not. Это важно. It's swollen and snail-like. Яно не ў парадку. Wriggling Яно between спухла і your нагадвае fingers. слімака, які... Ён не ў парадку. Ён спухлы і нагадвае слімака, які віецца паміж пальцамі. Так, мне шкада, Bet you are. дакраніся Your да nose свайго feels like a носа. small balloon У гэтым я in не the middle of your face. сумняюся. It Твой hurts нос when you нагадвае cough. невялікі балон, It doesn't прымацаваным да appear to твару. be a Балюча, калі particularly яго tiny nose сціскаеш. either. І не выглядае Not with all the асабліва drinks маленькім, you асабліва feel. пасля ўсіх гэтых куфляў, якіх для цябе, якія для цябе ўбраў? Што? Зважша по тых шысткіх кілішках, которые для цябе уонаў, па тыпу колькі ўліў у сябе кубкаў. Так, зараз вытруць люстэрка. Немытымі рукамі засвятое. Ну, там ужо можна не баяцца, мне падаецца. You have no idea Не маеш уяўлення, who што this гэта thing нешта, is, праўда? do you? Це адбылося як? Для тых, хто зараз, увогуле на твічы, вы можете перезагрузіць старонку, калі у вас не адлюстроўваецца, але кожны раз, калі я запускаю галасаванне, зараз я яго запушчу, у вас на экране, на ўвесь экран літаральна з'явіцца варыянты адказу, якія можна абраць, і вы галасуеце за іх, а я ўжо вырашаю, што я буду з гэтым рабіць. Вось, напрыклад, зараз я гэта зраблю, бяру, запускаю галасаванне, і у вас павінна было з'явіцца амаль мне на праглядзе ўвогуле на ўвесь экран, там нават трошкі не хапае месца для яго. Ось, таму за гэта можна прагаласаваць. Яно не доўгае, літаральна 15 секунд, то бок калі я перад гэтым вас не папярэджу за галасаванне, вы можете просто не паспець. Ось. Вядома, што маю, гэта нейкая суперзорка, напэўна, я It суперзорка. appears you're also Таксама, dead. мабыць, мёртвая. На тваім твары бачна пасмяротнае закаркаванне, Oh, wait. што бы это Is не that было. an Там Ригорис expression? Мортис на Are you trying to ангельскай. make an expression with that face? Why? А можа, ці гэта твой выраз твару? Спрабуеш гэтым тварам зрабіць нейкі выраз, але чаму? Напэўна, таму што я Please суперзорка. stop. Калі ласка, спыніся, It's гэта horrible. кашмарна. Ты палохаеш You're самога scaring сябе. yourself. Добра, паспрабуй Oh спыніцца. my God. О боже, не You можаш can't stop. спыніцца. Гэта It's ўжо like нават не it's not even з'яўляецца voluntary добраахвотным. anymore. Гэтая усмешка You have all that grin to your прычапілася face на and тваім now it твары і не won't come хоча off. сыходзіць. Акацяненне. Мы згубілі акацяненне. Вы бачыце, акацяненне было ад Google Translate. Вось. Там было кацяненне, я вырашыў тады, што гэта акацяненне. Google Translate, ён таксама такі ж здольны час ад часу значна. Каб вы разумелі, прыкладна такого горшага ўзроўню. Вось калі я займаюся, звычайна ў гульне выкарыстоўваю, калі шмат тэксту, я выкарыстоўваю Google Lens і просто чытаю з яго, пры гэтым выпраўляю памылкі. Я скажу, што стамляюся я ад чытання гэтага тэксту менш, чым ад Google Translate, і я скажу як чалавек, які на Google Lens поўнасцю Planescape Torment стрыміў, так? Я скажу, што гэта лепей. Я думаю, што гэта ўсё ж такі была добрая думка абраць ChatGPT замест Google Translate. Вось, таму што ён трошкі, так, ён можа рот нейкі не супасць, але не настолькі ламаецца месцамі. Вось. І што цікава, нават калі з ангельскай ганяць яго, то ён можа адолець ідыёмы некаторыя, вельмі добра адолець.
Ён не падбярэ ідэальнае, скажем так, там, напрыклад, калі прымаўка нейкая на ангельскім ідзе, ён не зробіць з гэтага прымаўку на беларускай, у сэнсе таго, што аналагічную падбярэ. Але некаторыя ідыёмы, якія Google Translate увогуле нават і блізка не можа адолець. Напрыклад, very bad with people. Там вось нават прыклад па тыпу чалавека, які не вельмі здольныя ўвогуле ў камунікацыю з людзьмі, так? Ангельскі, Google Translate літаральна з ангельскага перакладзе вельмі дрэнны з людзьмі. А не ў сэнсе, што ён не ўмее ў камунікацыю з людзьмі. Вось такая праблема. Так што, я думаю, гэта вельмі вялікая розніца будзе. Так. What does it even mean? Што наогул азначае? What Якую is the эмоцыю ты emotion спрабуеш you're trying to перадаць? convey? Быць суперзоркай. You should check yourself for a Лепш pulse. праверце, маеш пульс суперзорка, бо выглядае гэта як From here застылыя it looks рысы like твару an мертвяка. spasm. Праверце You свой find пульс. no sign of life on your Люстра на swollen цёплай neck. шыі марна шукаць However, прыкмет putting жыцця. your hand on Але your калі chest reveals an кладзеш irregular руку на heartbeat. грудзі, адчуваеш You няправільны appear to be пульс. alive. Ну, няроўны For пульс. now. Відавочна, што ты жывеш, прынамсі пакуль. Заныруся глыбока ў свой розум, каб знайсці крыніцу міны. Like the rest of you, it comes from a Не bad атрымалася. place, Паходзіць, як увесь ты з somewhere in the нейкага past. дрэннага месца ў тваім That's мінулым. all you Нічога know больш пакуль не for now. ведаеш. Электрахімія. Немагчыма 3% верагоднасць. Паспрабуй сцерці з твары гэтую міну. Мін-У. It's too Не late. атрымалася. Занадта Like an позна. image Міна on film. занатаваная ў тваёй першаснай The рухальнай карэ, expression як вобраз на плёнцы. belongs Каб to змяніць your яе на primary іншую, lobe спатрабуюся cortex. невялічкі It would take a неўралагічны minor цуд. neurological miracle for you Ну, to выбачце. cease producing it. Пакінь пакуль люстэрку ў спакой. Не будзем яго больш даставаць. Давайте сабе кашулю яшчэ забярэм. Белая атласная кашуля. Што у нас там про кашулю ёсць? Белая атласная, ага, я умею чытаць. Атласная кашуля калісьці была элегантнай. Сапраўды прыцягвала позіркі. Цяпер яна пахне так, як быццам нехта напісаў на яе запацелыя падпахі. Цудоўна. Напісаў, так? Насцаў там нехта. Цікавы зараз момант. Падаецца, не, улазіць нармальна, то бок гэта ўсё, нягледзячы на тое, што яно вылазіць за інтэрфейс. Ну тут польскі вылазіць таксама за інтэрфейс трошки. Можна было бы трошки зменшыць і яно тады бы вылазіла яшчэ лепей. Калі што, у нас вельмі слабы псіхічны стан, і мы проста возьмем і упадзем. У нас псіхоз будзе, як толькі мы штосьці не падабаючыся сустрэнем. Вентылятар мае два ланцужкі, на канцы аднаго маленькі вятрак, на канцы другога лямпачка. На адной з лопасцей нейкім чынам павіс сапраўды жахлівы гальштук. Так, лямпачку, давайте лямпачку. Страшная памылка. Неадкладна выключы гэта святло. Адчуваеш быццам фотоны практычна прапаліваюць цябе дзірку ў мазгах. Ён гальштук. Слухайце, пачакайце, так, сапраўды. Гэта рэальна ён адолеў крават у гальштук, таму што там ён па тыпу 5-10 разоў згадваецца яшчэ гэты гальштук. І ён ні разу яго не пераклаў як гальштукам, пераклаў яго як крават. Мы згубілі крават. Так. Таму што на польскі крават. І ўсё ж такі тое, што скарыстаўся палепшанай мадэлью, насамрэч вельмі вялікая розніца. Нават калі вы гэта ўжо для тых, хто не верыць, паглядзіце папярэдні стрым потым у архіве, бо гэта вялікая розніца, вельмі вялікая розніца ў якасці перакладу. Гэта рэальны прагрэс, гіганцкі прагрэс. Адзін вось, напрыклад, стольны вентылятар. Ну, в прынцыпе, неблага, але в прынцыпе, ладно, стольны няхай будзе стольны. Гэта толькі адчувальнасць да святла, выкліканая пахмелем. Не перабольшваюць з гэтай рэакцыяй. Ну, па тыпу, не занадта звяртай на яе ўвагі. Няхай так застанецца. На тваіх зірніцах танчаць маленькія чорныя кропкі. Гэта амаль прыемна. Вентылятар спыняецца са скрыпам. Цяпер ужо павінна быць лягчэй дастукацца да гальштука. Схапі гальштук, вы глядзіце, мінус крават. У мяне сапраўды ёсць умельства рабіць. У мяне ёсць сапраўды адчуванне, што, можа быць, я ўсё ж такі зрабіў памылку і не пераклаў на палепшаную версію гэты самы тэхнічны тэкст увесь.
По-моему, ўсё ж таки рабіў. Можа я запакаваў, можа будзе я просто бачу, што я яго перакладаў, але можа я не запакаваў яго. Мне такое адчуванне. Блин, можа быць рэальна ў мяне дзесьці прадзяўбаўся просто гэты пераклад. Трэба глядзець у гэтым самым. Бо павінен быў. Гэта павінен быў быць палепшаны. Я яшчэ раз параўнаю, можа сёння, таму што некаторыя вельмі дзіўныя. Тыпу умееш што рабіць, уменне рабіць, вось гэта яно неяк дзіўна. Яно там ўсё яшчэ складанае, но save your fire. Калі хтосьці ведае французскую, я так разумею, што гэта французская, то калі ласка, можаце дапамагчы мне з гэтым. Але ж яно ўсё ж такі трошкі іншае. І гэтым разам не памёрлі. Так. Але ж у нас мы можам памерці, у нас якраз таки праблема з маралью. То бок любы стрэс маральны, я думаю, што пры падняцці ўзроўня першае, што мы зробім сабе хоць адзін яшчэ пункт псіхікі і маралі падымем, бо інакш мы развалімся. Скачаш і ловіш гальштук. Хлусь. Чапляецца ад лапатак вентэтара. Хлусь. Пах. Ну, блин, тут трэба гук падабраць. Жаклівы гальштук. У руках трымаеш зусім агідны гальштук, аздоблены 4 ці 5 узорах. Вузел нагадвае табе пятлю. Адыход. О, можам памярэць, калі будзем няўдала залісацца да той дзяўчыны? Не ведаю. Трэба паспрабаваць. Бутэлька чырвонага камандора. Гэта мы ўжо ўсё бачылі, ў прынцыпе. Гэтыя не змяніліся, яны такія ж засталіся, як і былі. Давайте ацэнім пашкоджанне. Шкло разбітае, але засталося ў раме. Унутр пранікае халодны вецер. Матэматыка візуальная, лёгкая. Ацэні шкоду. А скепкі ляжаць звонку. Што б не было гэтае што б не разбіла гэтае шкло, удар прыйшоўся знутры. Ці гэта я зрабіў яе... Я разбіў яе уласнымі рукамі. Паглядзець на руку. На верхавіне тваёй далоні відна дробная сетка шнараў, але ніводны з іх не з'яўляецца свежым. Дык што да гэтага прывяло? Хутчэй снарад, чым прадмет у руцэ. Няма на падлозе аскепкаў, які б упалі на яе пасля таго, як ты адвёў інструмент. Альбо адвялі інструмент. Ацаніць памер пашкоджання. Нешта занадта вялікае, каб быць шарыкам. Там не шарык, куля павінна быць. Так. А нешта занадта вялікае, каб быць куляй, але занадта маленькае для мэблі. Нешта цяжкае і цяжкое і большае за твой кулак. Як той зялёны бот на вішаку ў куце, які, як дзіўна складваецца, згубіў недзе свайго сябра. Віншую, ты выбіў шкло сваім ботам. Цяпер у цябе толькі адзін. Калі пашанцуе, знойдзеш другі на балконе звонку. Дзверы да яго павінны быць каля твайго пакоя. Куля гэта ж сфера па-польску падаецца. Але ж куля павінна быць яшчэ і па-польску і куля. Ну, па тыпу, куля і куля. А можа гэта быў не я? Хочаш сказаць, што нехта іншы зняў з цябе абутак і разбіў ім акно? Гэта ж самая асоба змусіла цябе выпіць алкаголю. Мне не патрэбен. Мне ніхто не патрэбен. Акно з табой згодна. Усмешка яго расколена, халодная і бліскучая. Добра. Усё ж таки сходзім за бутам, а то нешта. Чакайце-ка, давайте гэты бут заберем, а то папярэдні раз забыўся. Раз. Левы. Я ўжо, блин. Зараз я не настолькі хоць дрэнна пачынаю размаўляць, як гэты пераклад. Можа, да таго за якасці пераклада. На стале нешта ёсць. Шукаем злачынца, які скраў наш бот, разбіў шкло і прымусіў нас выпіць алкаголь. Дакладна. Вы не можете прызначыць больш ачкоў да навыку і не дачытаў. Запах мора выклікае ў цябе галавакружэнне. Опа. Апівавае цябе павеў сялёнага ветру. Вось яны, два ідэнтычныя чаравікі. Абодва надзвычайна зялёныя і без сумневу з-за змеінай скуры. Зноў разам, на тваіх нагах. Як два маленькія кракадзілы. Як падыходзяць? Добра, яны падыходзяць. Зручныя. Шчыра кажучы, на гэты момант гэта, напэўна, адзіны добры элемент цябе. Дзякую вам, вялікі, блин. Вельмі пазітыўныя. Так, што у нас з прадметаў яшчэ ёсць? Кулі, ключы. Я ж ключ атрымаў там. У мяне ж ключ новы павінен быць. А, вось ключ ад пакою нумар 1. Вось гэта нумар я не выпраўляў. Я думаў, я яго выпраўлю на альфа-версію, але зноў жа.
Перапакоўка шрифтоў гэта такі доўгі працэс, 2-3 гадзіны ради дзеля вось аднаго нейкага мелкага моманту. Я вырашыў, што халера з ім, пакінем як ёсць, няхай вось, ну, па тыпу застаецца. Я лепей адразу там вырашу пэўную колькасць праблемаў і не буду затрымліваць гэты рэліз на Nexus Mods і пакіну просто так. Тым больш, што я ўвогуле думаю усе гэтыя нумары просто замяніць на рэшоткі. Ну, я не ведаю просто, як яна ж не крата, яна неяк дзіўна будзе гучаць, калі гэта будзе кратамі. Так. У нас есть праверкі гэтыя з люстэркам, якія мы не будзем зараз рабіць. Я ўсё здзіўляюся, профіль непаўнамуражны. Што? Профіль некамплектны. Не паўнавартасны. Вось я за гэтых момантаў пачынаю думаць, што рэальна я не запакаваў усё ж такі, можа быць, гэта не, ну, версія больш танная на гэтых засталася. Я, потому что вось гэта выконана, вось гэта профіль непаўнамуражны, што гэта, блин, нахрен такое. Як вы заўважылі, у дыялогах такога значна менш. Ну, яно не плюс-мінус. Знайдзіце галагенавыя вадзяныя знакі. Мор. Мор, калі што, гэта міліцыя, нешта там рывашоль. То бок, там О, я адзіна не ведаю, як у польскай, чаму яно там О. Мяне неяк... Я не гугліў гэты момант, я яшчэ не займаўся, зноў жа, я яшчэ пакуль не на этапе перакладу нават, а я на этапе вельмі пачатковым, скажем так, на раннім этапе ручнога перакладу. І рэч на той, што гульня ўжо перакладзена ёсць. Пане мундзіравы. Пане мундзіравы. Добра. У нас є танцорка, дыскатэка і міс Аранье. Маладая жанчына падымае цыгарету да вуснаў. Бліскучы срэбны камбінезон выглядае на ёй як лускаватая браня. Выпраменьвае зянне занадта шмат праведзеных у горадзе начэй. Бандар мундуровы? Я вайсковы? Не. І адказ выражае замяшанне. Чакай, ведаю, я бізнесмен, прадаю мундзіры, праўда? Жанчына павольна круціць галавой. Мундзіравыя можа быць таксама элементам мастацкага выражэння. У цябе ўжо ёсць схільнасць да такіх рэчаў. Мундуровы гэта маё сцэнічнае імя, праўда? А вось што яно? Мундуровы. Можа там коп, паліцейскі, нешта такое, трэба паглядзець будзе ангельскую яшчэ. Таму што тут на польскую нешта у свой сленг пайшлі. Гэта маё сцэнічнае імя, праўда? Уяўляю сабе як звычайнага стваральніка дыскатэхна з псеўданімам Мундуравы. Не, глядзіце вам прама ў вочы. Вы міліцыянт, спадар. Ты ўпэўнена? Так, я хіба што цэлы гэты час вы кармілі нас старанна падрыхтаванай глуснёй. Уцягваю яшчэ трохі дыму ў лёгкія. Увесь гэты час? Вы тут 3 дні. Па службовых справах, без сумневу. А што бы гэта маглі быць за справы? Цяжка сказаць, але так шчыра, мабыць, галоўным чынам піццё. Што да пітва, у цябе няма сумневаў, але, мабыць, ты не здаешся маўклівым... Ты не здаешся маўклівым поем? Яна павінна была штосьці пачуць. Вось гэта маўклівым апоем. Ну, в прынцыпе, па-польску так і ёсць. Я сэнс усё роўна ад гэтага не разумею. Трэба будзе зноў жа пераклад, хоць аўтаматычны пераклад быў зроблены з польскай. Але калі ўжо будзе ручны пераклад, ён будзе весціся ўсё ж такі з ангельскай, таму што не трэба памнажаць гэтыя вось моманты, калі асабісце ў такой гульне памнажаць моманты адаптацыі, ну такое сабе. Тым больш што дзякую вялікі, я, хоць дастаткова ангельскую ведаю. І ў мяне ёсць з кім пракансультироваться, калі што. Так што, думаю, над гэтым будзе яшчэ. І асноўна я буду браць ангельскую, я буду прыглядаць, што там у польскай як пераклалі, таму што некаторыя ідэі добрыя можна адтуль узяць усё ж такі. Але ў асноўным гэта будзе пераклад з ангельскай амаль напрямую. Пры гэтым з пэўнымі момантамі, напрыклад, я буду цэліцца ў назвы некаторых месцаў увогуле, альбо там, калі выкарыстоўваецца іншая мова, акрамя ангельскай, напрыклад, французская. Магчыма, гэтыя назвы і словы пакінуты будуць як ёсць. Таму што гульня вельмі мультикультурная, хто гуляў, ведае. Мультикультурная, мультинацыянальная, мультипоглядавая, адразу пра ўсё і ні пра што гэта гульня. І гэта вельмі важна. Я думаю, для флёра, скажем так, адчування гэтай гульні, гэта важна пакінуць гэтую дзівосную трошкі структуру ўсяго. Так, перакананне. Так, паспрабуй на ёй сваю міну. Дай ёй яшчэ зразумець, што ты хочаш яе фізічна. Вельмі нізкія шансы у нас.
Так. Повинен już iść. Повинен. Добре, повинен. Я не ведаю, чому має пайсці тут пераклали, тому що треба ісці. Там нешта было пра сексіцца. Блін, я ўжо не памятаю, можа я забыўся. Так. Мне падаецца, у гэтым сексіс. Давайте. О, блін, мы правалім гэтую халеру. Давайте галасаванне, хто жадае паспрабаваць у гэтую галіну пасексіцца. Там было літаральна, по-моему, у папярэднім перакладзе было нешта пра пасексіцца. 100% мне падаецца, сумневу няма, так? Угу, 100%, няма сумневу, поехали. The words have already left your mouth. Слово поспели уже покинуть твои вусны. Хочу заниматься с тобой сексом. Там, блин, я не памятаю, як было ў папярэдні раз, але мне падаецца, давайте, блин, вам там не бачна, давайте я вам перасуну гэты самы спіс лідараў. Вось, я абяцаю, што яго перасуну, толькі зараз перасуну. Там было смешна, там нешта было, там было настолькі дрэнна, што гэта было якраз таки так, як яно павінна быць у гульне. Насамрэч гэта палепшаны варыянт, і ён той момант, калі палепшаны варыянт пагоршыў гэтую сітуацыю, таму што ён павінен па тыпу як ідыёт гаварыць. Там па-ангельску, вось па-польску варыянт тут «Хце робіць з тобой ебане», «Жадаю рабіць з тобой ебацца», ну вось такое. Вось па-ангельскі тое ж самае, па тыпу «Я жадаю рабіць з табой секс», ну, па тыпу сексіцца, нешта такое. Ну, аўтаматычны пераклад у папярэдні раз таксама выдаў нешта падобнае. Хачу займацца з табой сексам. Таму што захачу займацца з табой сексам, гэта яшчэ не блага. Гэта па тыпу гэта занадта спалучаемы варыянт. Яна выбухае смехам, які змывае з яе твару выраз Тома. Што прашу, не так складаюцца сказанні, сказы так не робяцца. Як гэта было? Ну, яшчэ раз, я сказаў, што хачу займацца з табой сексам. Вось, ну, ўжо выпраўлена, а там жадаю, ну, па тыпу, ён паўтарыў якраз таки палепшаную версію, ужо, то бок першы раз па арыгінале ён зрабіў нешта ўвогуле так, як словы не робяць разам. Вось, так сказы не робяць. Потым ён зрабіў, як адказ зрабіў, што ён яго палепшыў, то бок ён трошки выправіў яго на другой спробе, але ён такая, не, першы варыянт. Вось як ты прадзяўбаўся моцна. Так, вы інакш сказалі. Гэта было, прыступ смеху не даю і скончыць. Калі ласка, яшчэ раз. Я хачу займацца з табой... Блин, ChatGPT вырашыў гэта замьюціць. Я хачу займацца з табой еблей, я так разумею, тут павінна было. Згодна ты, вероятно, дурень. Выціраю слёзы з вачэй. Што з цябе наогул за коп? Хто ты? Так, я суперзоркавы коп. Гэта ўжо усталявана. Класна, а можа спытаць, у чым заключаецца гэта суперзоркавства? На Disco Elysium троіцца яшчэ 1000. Дзякуй вялікі, Nevermore Buy. Калі пераможа ў галасаванні Disco Elysium, мы будзем канкрэтна працягваць нашу гісторыю. Мы скончылі ў папярэдні раз пятнічны стрым на тым, што мы рабілі, скажем так, як гэта, мы аглядалі цела. Мы амаль скончылі там з гэтым, то бок па сюжэту мы прасунуліся. Я буду выкарыстоўваць пераклад ужо ў гэтым выпадку, просто буду як запасны трымаць ангельскі, каб разумець, калі поўную херню пачынае гаворыць Disco Elysium, таму калі ў нас будзе на пятнічных стрымах перамагаць Disco Elysium, будзем ужо працягваць з перакладам. Але працягваць гісторыю з таго моманта, куды мы дабраліся. Можна сказаць, ебанінай будзе. Несуразна. Буду займацца з табой ебанінай. Гучыць добра. Добра, што гэта ўсё на запіс трапіць, я потом, можа, перагляджу, згадаю. Ось. Там рэч не, я зараз возьму нататнік сабе пакладу гэта, таму што гэта можа вылеціць. Я хочу займацца з табой ебанінай. Нешта прабіваю самога. Не хочу. А потым, уявіце, праходзіць карацей месяц, там 2, я не ведаю, праз колькі я дабіраюся да гэтай фразы, так, да гэтага радка. Я такі чытаю свае нататкі, а там у мяне ўвогуле не звязана ні да чаго, просто напісана, я хочу займацца з табою ебанінай. Я такі, ты што? Ебанінай, так. Я хочу займацца з табою ебанінай. Это значит, что я стары, запухлый пьянка с бакенбардами и штанами ў стылі дыска. Калі ў мяне няма жарт на пахоту, то сам я вінаваты.
Цалкам сур'ёзна думаю, што я суперзорка. Гэта тэорыя, над I якой я have працую. certainly been entertained. Thank you. Рабіць з Whatever табой you are, ебаніну. you should stick to it. Займацца з Otherwise, табой ебаніну. Рабіць з табой ебаніну. Рабіць з табой ебаніну. З табой ебаніну. Выправіў сабе нататку. Я ў любым выпадку здзіўлюся гэтай анатацыі. Намілавацца дзякую. А што там? Хто б ты ні быў, заставайся ім далей, бо інакш тушыць it's цыгарету. gonna suck for you Немагчыма later будзе when you потым have to мяне interrogate дапытваць. me. And for the record, Я адразу кажу, no, не, I гэта didn't не. do it. Добра, цыгаретка. На пакінуў попельніцы вельмі прыгожы доўгі недапалак. Ён ўсё яшчэ You should дыміцца. pick that Ты fat, павінен выцягнуць з juicy попельніцы гэты cigarette тлусты butt смачны from the недакурак. tray, Падпаліць light яго і it up выкурыць да and канца. smoke the living Што shit, зрабіць? the living shit. Выпаліць да Your чыста. mesolimbic Ваш reward pathway does мезалімбічны not шлях It дофамінавы wants не гуляе ў smokes. паўсловы, хоча цыгареты. Я з'яўляюся курцом? Who knows Хто what ведае, you чым are? ты ёсць? Монстрам, забойцам, гномам з геромы? Адчуваеш сябе як курац? Асабліва, калі глядзіш на гэты сакавіты, выдатны, спакуслівы недакурак. Especially when you look at Да that гэтага часу juicy, чароўна succulent, тлеючы. seductive cigarettes. Але яна зламала яго Still каля smoke фільтра, я не магу гэта delish. выпаліць. How very astute of Вельмі назіральны. У This такім renders выпадку it гэта не спрацуе. ineffectual. Табе патрэбна ўся You should look цыгарета. for a Або яшчэ whole лепш уся cigarette. пачка. Or better Альбо yet, не, an вагон. Яны entire павінны быць здаровыя і прыгожыя, а потым Strike усё that. выкурыць. A carton. Make sure they're all healthy and able-bodied. Ён гаворыць картам па тыпу не вагон. Там не вагон, а па тыпу павінна быць ну не пачка, як называе. Хто паліць увогуле? Падкажыце, як называецца поўны блок, вось, блок цыгарет. Так. Дайце-ка я сабе паведамленькі прыберу. Блок, так, я павольна ўзгадываю, у мяне запаволеная рэакцыя. Дайце-ка я паведамленне трошкі прыцішу. Яны калі спрацоўваюць, мяне збіваюць увогуле. Асабіста, калі яны часта пачынаюць з'яўляцца. Так, павінен так зрабіць з энтузіазмам. Good. They'll Добра. make you stronger and Ты станеш мацнейшым і лепшым дзякуючы ім. Ты ўжо занадта стары, каб быць крутым хлопцам, але знайдзі цыгареты, запалі і бам, ты ператворышся ў крутога рэнегата, містычнага чырвонага дракона з дымлівымі ноздрамі. with smoke rising from his nostrils. Але вагон нават лепш. Plus, Так, трошкі. smoking them gives Там насамрэч massive bonuses. я не ўпэўнены, польскую таксама у польскай літаральна вагон выкарыстана, і таму яно вагон і ёсць тут. Можа, у польскай яны перабольшылі проста, таму што ён ну картон, гэта павінна быць усё ж такі блок цыгарет. Знайдзіце цыгареты і закурыце. Акрамя таго, іх курэнне забяспечвае някепскую прэмію. Якая прэмія там не была. Так, а бут мы там уже забрали. Выходны выпуск сатырычнай газеты Тромпе Ле Monde. Я не верю, вы бачите за мой французский літаральна, таму што я французскі не уяўляю, як это ўсё чытаць. Ой, мне пытаецца зламаў гульню. Я ўжо зламаў гульню, а? Я... Што, гэтага нельга было рабіць, так? Упс. Оп. Гульня жила, усё. Я просто неудала адчыніў інвентар. У моманту, які не трэба было гэтага рабіць. Ты знайшоў я кубікі? Якія? А, гэта не тыя, не ты, не тая гульня. Я магу я зламаць нават без кубікаў. Я некалькі разоў зламаў перад тым, як мод выклаў. Там рэальна ламалася неправільна запакаваныя шрифты ламалі гульню. Пры гэтым не проста візуальна, а тэхнічна яна не магла працаваць, просто ламалася. Запускалася, але ламалася. Дынамік падключаны да радыё. Музыка шчодра дапраўлена You шуму. should totally sing karaoke here. Як нічога, ты First павінен chance you заспець. get. Your emotions Гэта need выраз to be нейкі, як expressed. ніц. People need to know you're vast. Хутчэй за ўсё ocean выраз нейкі soul. ўстойлівы ў польскай. Ты павінен заспяваць тут караоке, як толькі выпадзе магчымасць. Ты павінен выказаць свае эмоцыі. Людзі павінны пазнаць твою неабсяжную, як акіян, душу. Давайце-ка галасаванне.
У нас варыянты. Моя душа надзвычайно вялікая. Другое, у мяне сціплая душа, такого нармальнага памеру. Третье, моя душа сумна малая. Четвертое, объем моей души заслоняя мне похмелье. И пятое, просто забить на это. Голосование. Я так на усялякі выпадак. Вы реально... А, не, ўсё ж таки, я просто пачаў бянтэжыцца, што гэта можа адзін чалавек галасуе. Просто на папярэдні раз на пятнічны стрым у нас галасаванняў было, усе галасавалі. Ну вось. Так, моя душа надзвычайна вялікая, і моей душы засланяе мне пахмелье. Так. Давайте пахмелье. Папярэдні раз мы пра вялікую душу. А, не, там, блин, прыгожыя фразы ёсць з душою, по-моему. Давайте першы. Utterly. Абсолютно. І павінна быць пачута. Through a PA system Пра сістэму гуказабеспячэння, чтобы гэта не by other дашло. people, Іншымі людзьмі. whether they like it or Ці not. спадабаецца гэта свету ці не. Убіе яго ўсе вушы, кажа твоя надныракі, перапоўненыя адрэналінам. Выражай сябе з поўнай брутальнасцю. Дайце-ка яшчэ трошкі мьют-чатак. Гэта падыходзіць да тэорыі, над якой я працую, што я проста нешчаслівая суперзорка. Who is mistakenly Якую identified за as выразнай Alfred's лініі brother сківіцы Jordan. памылкоў прымаюць за паліцейскага? Sounds Так, гэта right. гучыць верагодна. Магчыма, табе You should варта выйсці probably на go on сцэну і stage, прыняць адпаведную pose позу, for a moment калі when ўжо you've гэта done this stuff. прадумаеш. Правер, як гэта атрымаецца. А што мне трэба будзе спяваць, калі ўжо надыдзе час, як кажуць, калі прыйдзе, як кажуць, час да You справы. have not yet stumbled on Ты the яшчэ не right наткнуўся на lamentation, правільную элегію, but it's але яна coming. недзе там, It will ёсць. come to you. Сама да цябе You прыйдзе. will wreak І havoc засееш with it. ёй вялікае разбурэнне, без страху. Не халеры сабе фразу. І засееш ёй вялікае знішчэнне без страху. Рэальна так і ёсць. Гэта дзякую вялікі польскаму перакладу. Так, элегія, хутчэй не дрэнна, дазволіць ім добра зразумець памеры маёй Serve душы. them right. Так, прайдзі Wipe з that імі. smirk off their Прыбяры face ім with your з твару sad, гэтай усмешкі tragic сваю song. сумнай трагічнай песні. Who's Ну і laughing хто now? цяпер смяецца? Вось No ніхто. one. You have to find something Але tragic спачатку to ты павінен sympathize знайсці with. нешта трагічнае, каб заспяваць. Добра. Гучыць амаль па-біблейскі. Справа ў тым, што там выкарыстоўваецца на ангельскім, выкарыстоўвалася нейкае слово, якое як па тыпу лямант альбо стогн. Але можа быць гэта якраз такі там тып песні нейкай. Я не ўпэўнены. Мне сумневы вялікія. Так, скончым думку. As you turn, a bright light Калі ты hits your адварочваешся, eye, заўважаеш яркае making you святло, што squint. прымушае цябе прыжмурыць вочы. Крутяк. Што? Чадова. Чадова? Польская. Давайте-ка. Мне цікава. Ангельская. Ратуй мяне ангельская. Што ты такое? Чым ты было ў самым пачатку? Кул. Не, насамрэч, крутяк. Літаральна крутяк. Кайфуе. У польскім сленге слова вагон не мае значэння апакавання. Угу. Ага, і картам папіросу таксама падыходзіць. Добра, то бок значыць вагон усё ж такі гэта сленгавае па тыпу блок. Можа цэлы блок. Яны не прыдумалі нешта, не перабольшвалі. Дзякуй вялікі па-азерскі. Так. Крутяк. From a А блин, distant я не sunset, да того і a націснуў, stage бачце. light, Я проста flash міма націснуў. photography, nowhere Заходзячага ў in далечыні particular. сонца, святла It's just сцэнічнага, what успышкі superstar фотаапарата, law уласна officers кажучы, do. ніадкуль. Гэта They проста squint тое, at што робяць light, службоўцы and they суперзорак, saw прыжмурваюцца ад святла і вырашаюць расследаванне. Увогуле, калі я чуў адным сказе вызначэнне супрацоўніка суперзорка, гэта гучыць крыху дзіўна. What are you? Deaf? Што з табой, слыху няма? They're Яна perfect. падыходзіць ідэальна, Rockstar як зорка politician, палітыкі, альбо настаўнік drug наркаман. addict teacher, Цешся суперзорным embrace the статусам, над якім ты так superstardom цяжка we worked працаваў. so hard to establish. Так, гэта менавіта я старанна будаваў апошнім часам сваю суперзорнасць. You Так, have гэта дакладна. Ты You're коп a з вялікім big чэлесам, dick Дік cop. Мэлен. Dick Салам, Rocky Biden, салам, што? badass on the edge disco cop. Time to Салам recede Рокі into a Пхай. ludicrous fantasy world. Я не ведаю, Here we нічого не go. говорить. Camera, Подлы злыніца, выбухны lights. дыска паліцейскі. Час акунуцца абсурдны свет фантазіі. Паехалі, святло, камера, акцыя. with a Ну, па sudden тыпу, у flash, сэнсе, the world мотор. freezes around you, and you Это вакол раптам with it. успыхвае і замірае, а ты In an разам з iconic ім. Вось і monochrome легендарны solution, манахромны a матыў. black Цёмны сілуэт на silhouette раставай against the аранжавай фоне, rasterized orange аранжавага world. фону света. It's Пачалося. Опа, суперзорачка ў дзенні. Там мы ўжо бачылі. О,
нейкі новае. Меню на учора напісала жаночая рука, сённяшняе ўжо мужчынскае. З кухні даносіцца гул электрычнай сокавыцісканкі. Хтосьці там працуе. Дзверы зачынены на замок. На знаку напісана: до 13:00 кухня зарэзервавана для персоналу. Гарте, мы до цябе A man дадумвацца in прыйшлі. his late 20s За прилавком стаіць stands мужчына перад behind 30, the counter, до 30 гадоў, inspecting a stuffed які seabird. разглядае набітага As марскога you птаха. approach, he Калі gives падыходзіш, you a ён напісаў sideways касавуру, glance, поглядывае на then цябе, looks потым down зноў again. канцэнтруецца на птаху. Так. На птушцы. У нас же няма птах, ну, просто на польскай птак, там вось гэта ўсё, у нас же просто птушка, так? Everything is cool between you and this Ён guy. забіў. He's Давайте a яго big fan. задзеўбем Make гэты some small раз. talk. Так, няўдача. Эмпатыя, няўдача. Між табой гэтым госцем усё ў парадку. Ён твой вялікі прыхільнік. Пачні гутарку з ім. Паглядзі на чучело A птушак. competent work of Праца taxidermy. кампетэнтнага The white and таксідэрміста. brown А бело-карычневая seabird марская lies among птушка ляжыць piles сярод of стосаў coasters падкладак і and drying mugs. сушаць One of its кубкаў, wings што б гэта не broken. было. Адно з крылаў man птушкі is зламана, trying to мужчына mend спрабуе it. яе адрамантаваць. Looks like the bird was ripped off the shield Выглядае that на was тое, што used птушка to была сарвана mount са it. шчыта, most а likely on да a якога wall. была прамацавана. Хутчэй за ўсё на сцяне. This is the great skua. Гэта вялікі The марскі seabird птах, is the сімвал symbol адкрыцця for the ізолі discovery of the інсуліндыйскай, insulin часткі свету, The якой вы part of зараз the world знаходзіцеся. you are Што in зараз right з now. гэтай птушкай? Look, your Слухай, buddy твой is сябар over there. там глядзіць на дзверы, побач з якім стаіць нецярплівы мужчына ў бомберцы. Why don't you go and Может, спытай talk яго, to добра? him, okay? Як He гэта мой сябар? pretends not to Кажа, што не hear you. чуе. Concentrating Падаецца, што ён on не the чуе bird цябе, засяроджвае instead. увесь сваю увагу на птушцы. Ты тут No, бармен. I'm not the Не, я не bartender. бармен, я кіроўца I'm the бара. cafeteria manager. Я што? Компрендзе. Можа, польская? Што ты там зрабіла? Па тыпу ён спрабаваў у іспанскую па тыпу компренде? Вось гэта. Разумем. Не, я разумем. Я компрендзе узялося ніадкуль, не пытайце. Яно проста я нічога не ведаю, адкуль яно ўзялося. На яго трошки эспаньол паўплываў раптоўна. Так, ангельскую давайте. Магія. Ну вось, я гавару, там дзесьці у папярэдняй версіі дзесьці сярод дыялогаў быў закапаны іерогліф, альбо кітайскі, альбо японскі, я не ведаю там. Вось. І я не ведаю, адкуль ён узяўся. Ён просто па тыпу ў сярэдзіне слова раздзяляе слова на две часткі, то бок ён просто вось пачынаецца слова, раптоўна іерогліф, а далей слова працягваецца. Быццам бы нічога не здарылася. Чаму? Ды потому. Ніякай логікі ўвогуле. Ты выглядаеш як бармен. That period of my Гэты этап life майго is жыцця over. ўжо за мной. Не Not кожны, хто стаіць за everyone стойкай, stands бармен, behind the зразумела, я counter as a дырэктар бара. bartender, okay? Якая I have розніца? three Я cafeterias кірую to трыма manage. барамі, трыма. Three. Тут за стойкай стаіць Sylvie Сільвія, tends не the я. bar here, Я not толькі яе me. замяняю. Куды пайшла She's гэтая Сільвія? standing- She just, Яна you просто, ну ведаеш, паціскае His плячыма. eyes dart from Трае left to пузіркамі right. направа і This налева. man Не isn't хлусіць, але lying, нешта хавае. but he is hiding something. Яна просто so што? now you recall. Дык ты цяпер ментоўка? Не ментоўка. Добра. А зараз ты паліцейскі, неважна. Сыходзь. Добра, сыходзім. Написано знак угаворыць. Сталоўка зарэзервавана для членаў Саюза. Адкрыццё 16:00. Машына кампаніі «Каралеўскі пінбол» адключана. Давайте перад тым, як з кімам паразмаўляць, яшчэ хуценька забярэм бухлішка. Прыгожы цёмны напой. Дзесьці тут было ж гэта аблізаць. О, That салава. sugary black rum stain Салодкая on the чорная пляма рому на teary стойцы eye выклікае ў вас слёзы joy. радасці. It's Гэта амаль almost кранальная, touching як how яна syrupy клейкая and sticky it і is. серападобная. How long Колькі have часу you мінула з known таго already? моманту, як вы прачнуліся? 2 гадзіны, так, даволі доўга, практыка. Attaboy. It's coming Не, back to him. прыстойны, так, You не had your непрыстойны Mesolithic хлопец, што? reward pathway worried there. Так, хлопча. Not thinking about drinking Асоба all пачынае that вяртацца time. да яго, блін, зноў жа. It was like Зноў you ён weren't становіцца yourself. сабою. Твой мезалімбічны дапамінавы шлях трохі ўжо хваляваўся. Толькі часу без думак пра выпіўку, а гэта быццам бы ты быў не сабой. Я думаў пра яго па-тайнаму увесь гэты час. Першы варыянт, а другі варыянт. А так увогуле, ці павінен я пра яго думаць? Здаецца, што піццё не вельмі пайшло мне на карысць. Трэцяе. На самай справе мне сапраўды патрабуецца ром з ліманадам.
Было б цудоўна, калі б Гард падаў мне напой. 4 можа пазней. Давайте-ка галасаванне. Там пазашлюбнае дзіця эспаньёла і польскай. Там нешта ўвогуле вельмі рандомнае атрымалася. Не, ніхто? Все-таки, блин, здзябаўся сваім дыскалізімом. Так, давай, я думаю, прыготай на ўвесь гэты час. Вось і ён, мой стары пракляты сябар. Ты нягоднік. Ад нашым твоё вяртанне, вылезаўшы гэтыя плямы з прылаўка. Ну давай, будзе... Што? Жарсці? It'll be wild. Ліж яе, не аблізвае, абліжы яе, але толькі крыху. Давайте крыху. You lick it, but only Ты аблізваеш, але толькі трохі. Кончыкам языка, бо ўмееш складацца гуды ў часе. Пасля 2-3 аблізванняў заслухае корка пачынае растварацца і выпускаць сваю салодкасць. Востры, збуджальны пах алкаголю паднімаецца да тваіх ноздраў. Гэта ўклікае галукружэнне. Працягваем шлях нашага першага праходжання. Да сапраўднага напою падашлі б гэтыя цыгареты. Гэта выдатнае спалучэнне. Так, ну, добра. Гэта хлопца будзіць не будзем, халера з ім? Кім? Мужчына ў акулярах і аранжавай бомберцы з нецярпеннем тупае ногой. Здаецца, што ён кагосьці чакае. Напэўна, цябе. Калі падыходзіш да яго, ён прыжмурвае вочы, працягвае руку на прывітанне. Для прывітання. Падцяпні яму руку. Чаму паляпшэнне было перакладу? Гэта новая мадэль, паляпшэнне ёсць, а вось гэтае пацяпні, пацярпай яму руку. Не паціснуць, не. Чат GPT, вось, не сціскай яго руку. Ну, па тыпу, сціснуць ён ведае, а вось па тыпу паціснуць руку, ён ведае толькі падцяпні, пацярпай. Вось што, блин, параманьце яго, паспрабуем. Падцяпнем яму руку, давайте. Добрай раніцы, якім кіцурайе? Прадстаўляецца ён, моцна прыціскаючы твою руку. Паручнік 57-е аддзяленне. Ты мусіш быць з 41-га. Паручнік, калі што, у польскай паўсюль, па тыпу лейтенант, там будзе паўсюль паручнік. То бок увогуле ва ўсей гульне. Тут ужо калі вось... Гэта той момант, адзін з варыянтаў, калі перакладаць усё гарызантальна, а не вертыкальна, то ёсць верагоднасць узяць і проста знайсці ўсіх гэтых паручнікаў і выправіць проста адразу. Ну, прабегчыся па ўсей гульне і адразу змяніць яго на лейтенанта. Так, вы разумееце, што чакае... Што ён чакае, пакуль вы прадставіцеся. Вымыслі сабе імя. Атрымалася. Вы сасяроджваецесь так моцна, што зажмурылі вочы. Ваша імя павінна мець колер глыбокага золата і аранжавага, як полымя лесу на гарызонце. Яно таксама павінна мець суму рот алкагольных выпарэнняў з вашых вуснаў. Вы зрабілі да яго першыя 2 крокі, але яшчэ засталося шмат больш. Дзякую, вялікі канцэптуалізацыя. Амброзіус Кусто, калі што, быў значна простым варыянтам, і мне падабаўся больш, таму што зараз канцэптуалізацыя такая... Я прыкладна накіроўваюся ў гэтым напрамку, але імя яшчэ не памятаю. Першы яшчэ не час, я фактычна не ведаю свайго імя, это другі варыянт. І трэці, назірайце мяне проста... Называйце мяне проста афіцэр. Так, нічога не казаць. Гэта ў гульні пераклад, яго неяк пампаваць трэба. Ён на гэтым самым, на Nexus Mods яго трэба спампаваць і распакаваць у гульню. Вось. І абраць іспанскую мову, эспаньёл, каб атрымаць сабе пераклад, бо запакавана ён у іспанскую. Але мы ведаем праўду. Мы ведаем, што мы Амброзіус Кусто глыбока ў нашай душы. А давайте-ка яшчэ паглядзім вось гэты думкі. Так, у нас нібы суперзорка, часовая прэмія за аналіз, -2 да логікі. Так, час аналізу. Малаверагодна, што мы суперзорка, таму час не атрымлівае ніякіх нармальных бонусаў. Уйдзе 1 гадзіна на гэта. Праблема. Добра, няхай гэта будзе абсалютна зразумела. Ніхто не кажа, што ты сапраўдная суперзорка. Такая з групы каксаў, што? Groupies and cocaine. Я зразумеў, з чаго не адолеў ChatGPT. Гепатытам Сі і паказной львінай позай для мікрафона. Нейкі ты не Гійом Лемільён ці Дэвід Дьюіс. І метафарычная суперзорка. Ты ўносіш гэтую рок-н-рольную аўтэнтычнасць у запал у галіну, у якой... Запал у галіну, што? That passion to a line of work where people don't expect.
прыносіць у галіну, запал у галіну, якую людзі гэтага не чакаюць, ну, пра працу гаворка, альбо не хочуць. У галіну, якой, на думку некаторых, няма для гэтага месца. Галіну служба ў парадку. Вось насамрэч, адзінае, што не перакладзеная кнопка зараз усяго пакета ў гульне, зараз, ну, з таго, што было зараз дастана з гульні, гэта вось гэтая кнопка інтэрыёрызар, па тыпу абдумаць. Справа ў тым, што пытанне, я яе паспытаў трошкі не маляваць пакуль, таму што мне яшчэ сам не ўпэўнены, як яе перакласці. Там на ангельскім выкарыстоўваецца internalize, па тыпу вельмі складана, гэта па тыпу, ну, па сутнасці абдумаць, па тыпу глыбока абдумаць, так, інтэрналізаваць. То бок ёсць такое слово, нават у беларускай слово інтэрналізаваць, але, блін, яно ж, па-першае, доўгае, складана ў кнопку ўмяшаць, але гэта вырашальна. Праблема ў тым, што яно не тое, каб дадае сэнсу таму, што ты робіш у гэтым дзеянні. Таму, хутчэй за ўсё, яно скончыцца на гэтым самым. Скончыцца на тым, што проста будзе слова абдумаць, таму што гэта вось унутраныя думкі героя, дзе ён доўга глыбока абдумвае. Мы будзем гадзіну гэта абдумваем, што мы быццам бы суперзорка. Давайте абдумаем гэта. Так. Дзякую вялікі Шенвінг, што гэта самае спасылачку закінула. Так, спасылачка яшчэ ёсць у чаце, часу паведамлення з'яўляецца, адтуль можна спампаваць. Спампоўваеце архіў, усталёўваеце ў папку з гульнёй і замяняеце файлы, якія там знаходзяцца. Калі ён не прапануе вам замяніць файлы, значыць, нешта пайшло не так. Ось, спадзяюся, ўсё пройдзе нармальна, таму што я зараз гуляю канкрэтна ў версію, якую я запакаваў, і больш за той я аднавіў гульню, то бок зрабіў яе як арыгінал у мяне гогаўская версія, я потым на яе зверху усталяваў, сам паспрабаваў усталёўку. І замянілася ўсё карэктна, там 3 файліка. Шрифты, малюнкі і гэты самы локіц, там гэта ўвогуле дыялогія ўвесь тэкст у гульне. Ось. Так. Яшчэ не час. Так я фактычна не ведаю свайго імя. Okay, then. Добра, адказвае ён, аналізуючы твае словы, каб разумленне іх праігнараваць. Здаецца, ў нядзелю адбылося невялікае непаразуменне, звязанае з датай нашай сустрэчы. У суботу таксама. Вы ўжо пагаварылі з кіраўніком гэтага месца? Вось ты. Няўжо ў польскай прадзяўбалі, то бок адна з увогуле прычын скарыстацца чатам GPT было і польскай, дзеля таго, каб не прадзяўбаць момант паважанага зварота, па тыпу вы. Так. Зажылась. Ну ўсё ж такі у польскай на ты. Ён на ты перайшоў. Ты ўжо пагаварыў з кіраўнікоў гэтага месца? Хачу праз гэта ён жадае сказаць, што спрабаваў сустрэцца з табой 2 дні, але ты быў заняты чымсьці іншым. У сэнсе з ім кіўнуць галавой у бок кіроўцы бара. Так, менавіта з ім размаўляў. Другі варыянт, не, яшчэ не. Трэцяе, гэта мусіць нейкае непаразуменне, вы блытаеце мяне з кімсьці іншым. Давайте пойдзем па дурасці. З кімсьці іншым блытаеце? Не думаю, адказваю ён, коротка глядаюць цябе. Мы павінны спытаць у яго нейкае рэзюмэ, паколькі я таксама ўжо тут. Месца злачынства знаходзіцца ззаду, так? Не пашкодзіць таксама запомніць яго, што паліцыя ўжо на месцы. У поўным складзе. Ці запланаваў ты ўжо папярэднія допыты? Так, міліцыя, я ведаю, што я міліцыя. А інтэрв'ю, праслухоўванні пытаецца тупоч ногой хутчэй з прывычкі, чым з нецярплівасці. Якія допыты? Ну, по тыпу інтэрв'ю. 57 мы рыхтуем папярэдні спіс асоб для пытання, а потым проста робім першы падыход. Тлумачыць, робячы жэст рукой. Падрыхтоўваем поле дзейнасці, знаёмімся з гульцамі. Вы так не робіце? Можа, не ўсе аддзелы выкарыстоўваць гэты метад? Яшчэ не. Добра. Будзем на гэты час пасля агляду труп. Ты зняў труп з дрэва? Я не люблю трупы. Вядома, але ці зняў ты яго з дрэва? Слухай, стары, ну ведаеш так? Гэта азначае, што труп ужо не вісіць на дрэве. Поўнасцю. Поўнасцю? Гэта азначае, што ты зняў труп з дрэва? Труп? Не зняў. Цела ўсё яшчэ на дрэве. На якім вісяць без перапыну 7 дзён. Мы павінны заняцца ім. Чаму імі? А чаму у польскай німі па тыпу яно пераблытала вось гэтае імі і німі з-за таго, што ў польскай так?
Я подумаў, што гэта проста памылкі. Спачатку я падумаў, што гэта проста памылка чата GPT. Я просто чытаў, выпраўляў, але зараз гэта пераўтвараецца ў сістэму ўжо. Калі б мы былі Рафаэлем Аброзіусам Кусто, тады ён бы звярнуўся да нас на вы. Вось, з павагай бы. Вы так не робіце? Так, в пажанку, бла-бла-бла. З'яў звукі. Чаму у польскай? Гэта можа, я не ведаю, зноў жа, я не настолькі добра ведаю польскі, але вось звукі, гэта, я так разумею, труп. Таму што тут, ну, пераклала труп і паўсюль труп, так? Але яно у множным ліку. То бок не адзіночным ліку, а шмат трупаў. Але труп там толькі адзін, і мы ведаем гэта. Гэта вельмі дзіўна. Я зараз просто для сябе я больш пра польскую зараз даведаўся. Таму што гэта неяк дзіўна. Альбо перакладчыкі на польскую накасячылі, альбо гэта сапраўды так. Так, на якім вісіць бесперапынна 7 дзён. Мы павінны заняцца ім, як толькі скончым размову з улатальнікам памяшкання. Ну, гэтага кафетэрыя. А калі б я сказаў табе, што засамрэч я не з'яўляюся афіцэрам міліцыі? We all feel that way sometimes. Усе мы часам маем такое адчуванне. Баюся, што няма нічога такога, як афіцэр паліцыі. Замест гэтага ёсць павешаны на дрэве труп. Нехта павінен вызначыць, хто яго там павесіў. Калі мы гэтага не зробім, то ніхто іншы гэтага не зробіць. Але спачатку мы мусім зняць яго на зямлю. Падсумоўваем. Блін, слухайце, я вось зараз чытаю, так, і цалкам, у прынцыпе, няблага. Ну, па тыпу, няблага. Мае чаканні былі прыкладна, скажем так, мае чаканні былі ад увогуле, каб здаць якога дрэннага промптавага перакладу, да, у прынцыпе, такога, ну, адшмурэць якога-небудзь прарыву. Насамрэч, папярэдні пераклад, які з папярэдняй мадэлі, ён атрымаўся 10, вось, ад 1 до 10 вось гэтага дыстанцыі, ён атрымаўся 10 на 4-5. Гэта ўжо 10-6-7, то бок ён значна лепей. Я літаральна чытаю, праблема ёсць, але зноў жа я, напрыклад, бы, калі пра трупы ў множным ліку у польскай толькі, і ты не можаш сказаць труп адзін, то гэта, ну, як бы праблема не аўтаматычнага перакладчыку, гэта асаблівасці, з якой ты не вызначыш. Труп па-польску звукі, та вось і адказ, тупу рэшткі. То бок яны выкарыстоўваюць па тыпу рэшткі. Я не выкарыстоўваюць слова труп. Ну, я таксама, ну, я здзіўлены, я задаволены, што яно так атрымалася. Вядома, гэта не ручны пераклад. Ручны пераклад будзе рабіцца далей. І паляпшаць тут ёсць што, але цалкам гэта ўжо, у прынцыпе, вельмі нават файна. Героі 3 Армагеддон, за конфлікт адпраўляецца 1000. Так. Адкуль такая ўпэўненасць, што я з міліцыі? Направлены сюды, каб сустрэцца з дэтэктывам 41-га аддзялення. На рукаве і спіне у вас пазначэнне народнай міліцыі. Тлумачыць ён, паказваючы на ваш пінжак. Вось оно. Міліцыя абывацельская. Гэта вось гэты МОР, РСМ. У ангельскай ёсць такая штука РСМ. Это вось гэтыя па тыпу паліцэйскія. Рэвашоль Civil Militia. У польскай гэта міліцыя абывацельская рэвашоля. Ну, рэвашолю, нешта такое. Ну, для пераклада трэба будзе нейк тэрмін гэта ўсталяваць па тыпу. Яшчэ падумаць патрэбна. Проста, што я не ведаў, што з польскага азначае вось там слова мор па тыпу скарачэння, і вось мне цікава было, што такое О у гэтым скарачэнні. Мы таксама маем слова нябожчык. Тут хутчэй за ўсё... пачакай-ка. Пісаць паклёп на мыскіх лакалізоўнікаў. Ну, не, нармальна. Наконт нябожчык гэта ўсё яшчэ адзін лік. Тут хутчэй пытанне таго, што ў польскай множны лік, як рэшткі, так, калі Мармоль мае рацыю, атрымліваецца вось такая сітуацыя, што ў перакладзе ён узяў трупы, і ён трупы паўсюль фігачыць. Нягледзячы на тое, што труп адзін. Ну, вось Мармоль таксама піша, але яно адзіночнага ліку, а праз тое, што ў польскай множнага атрымліваем іх імі ў дачыненні да нябожчыка аднаго. Так, вось у гэтым праблема. То бок ён там, дзе павінен быў быць адзіночны лік, і мы атрымліваем множныя раптоўна, і гэта губляе сэнс наступных падзей. То бок мы прыйдзем, і мы знойдзем там адзін труп замест трупаў, пра якіх бясконца гаварылася зараз. Так, давайте-ка на беларускую пераключым.
Магчыма, вы толькі выдаеце сябе за яго, вы маглі бы набыць знакі на чорным рынку альбо падрабіць іх. Аднак, пакуль я не збіраюся займацца гэтымі магчымасцямі, я не служу інспектаранце генеральным. Ну, так, там, типу, інспектуар генерале. Inspectorate General. Генеральная інспекцыя — гэта аддзел унутраных спраў. Ён кажа табе, што не належыць да аддзелу стукачоў. І яго задачай не з'яўляецца падазраваць такія рэчы. Маеш на ўвазе даносчыкаў. Не выкарыстоўваем абразлівых вызначэнняў. Яны выконваюць сваю працу. Адзначэнне. Гэта значыць, гэтыя белыя прастакутнікі? Казвае на свой рукаў. ГМР? Магчыма. Грамадзянская міліцыя Рэвашоля. Ну, па тыпу можна. Можна яшчэ неяк абыграць? Па тыпу пагуляцца з гэтым. Але я думаю, яшчэ пакуль будзе вызначэнне. Там ёсць увогуле ёсць тонкія моманты у гульне, і нават у гульні ёсць адна мне падаецца, я знайшоў памылку ў гульне, каб вы разумелі. Я не ведаю, ці выкарыстоўваецца дзе-небудзь гэтай асет, але ён ужо перакладзены, так? Я шчыра не ўпэўнены. Там ёсць мапа. На гэтай мапе выкарыстоўваецца па тыпу легенда гэтай мапы, і на гэтай мапе у ангельскай версіі ёсць трошкі блытаніна, што з'яўляецца кварталам, а што з'яўляецца па тыпу дистріктам. Так, не, квартал і дистрикт, так? У ангельскай і у нас трошкі адрозніваецца па тыпу значэнне гэтых словаў, але нават у ангельскай напісана адно ў гульне, а у некаторыя персанажы выкарыстоўваюць іншыя словы, і гэта мяне заблытала, калі я ўпершыню гуляў. Я так і не мог зразумець, што знаходзіцца ў чым, і чым з'яўляецца Мартінес, а чым з'яўляецца там Рэвашоль, і яшчэ як ён, ну, карацей, яшчэ квартал па тыпу унутры. Дык вось, там трошкі блытаніца ёсць, і яна мяне заблытала на ангельскай, калі я ўпершыню гуляў. І як вызначылася, што хутчэй за ўсё яна заблытала мяне не проста так, у гульне літаральна ёсць з гэтым блытаніца. Ці не мае сэнс аб'ядноўваць цэлы дыялог для перакладу, ці ў промпт не лезе? А ў сэнсе, як я яго упіхну? У мяне няма ніякага з гэтых самых, з тэкста, ну, з асета гульні, у мяне няма ніякай інфармацыі, які радок ідзе за якім радком. Па тыпу, ну, проста няма, я не ведаю, што за чым ідзе. Я знайшоў стары топік, там на гітхабе, дзесьці ёсць чалавек рабіў, але ён хутчэй за ўсё распакоўваў папярэднюю версію гульні, то бок не за Final Cut. І хутчэй за ўсё яго падыход не падыдзе. Вось. Калі б мне атрымалася атрымаць сабе дрэва дыялогаў, то гэта было бы ну, вялікім спрашчэннем. Але зараз адзінае, што ў мяне ёсць на інфармацыю, што дзе знаходзіцца, это толькі індэкс самого кожнага радка. І атрымліваецца вось гэты радок, напрыклад, які кім гаворыць, ён зусім можа ляжаць у іншым месцы ад таго, дзе адказ ляжыць, альбо вось гэты варыянты адказу. Вось, напрыклад, але гэта толькі белыя прастакутнікі, яно можа быць увогуле на тысячы і тысячы радкоў адзін ад аднаго. Ну вось. Калі мне атрымаецца дрэва дыялогаў атрымаць з гульні, то гэта значна спрасціць працу, але пакуль гэта ў працэсе. Я нават не паспрабаваў яшчэ варыянт, там той, які знайшоў. Вось, калі атрымаецца, то атрымаецца. Але гэта толькі белыя прастакутнікі. Гэта не проста белыя прастакутнікі. Яны ўтрымліваюць галагенавы водны знак з літрамі МОР. Вось гэта якраз такі міліцыя абывацельска. І узоры, які адлюстроўвае сетку вуліц заходняга Рэвашоля. Каб я хацеў праверыць іх аўтэнтычнасць, я папрасіў цябе стаць у сядле фар маёй маторнай карэты. Але гэта не мая справа. Мне дастаткова, каб ты рабіў сваю. Але я не павінен мець знакі або чагосьці падобнага праверыць у кішэнях. Ты хочаш сказаць, што ў цябе няма значка? Я не меў... Так, прыкідваемся, што мы яго знашлі. У мяне ёсць знак. Я міліцыянт, у мяне ёсць мой знак. О, адказвае ён і пасля кароткай паўзы працягвае, асцярожна падбіраючы словы. Каб ты страціў свой знак, ты меў бы сур'ёзныя непрыемнасці. Табе давялося б паведаміць пра гэта з дапамогай маёй рацыі. Але калі ты маеш яго, то можаш заняцца нашай задачай. То можам заняцца нашай задачай. Але я нічога не памятаю. Бачу, што ты піў мінулай ноччу. І днём раней таксама, адзначыў ён пасля хвіліны маўчання. І што ты ўсё яшчэ п'яны. Але я бачыў супрацоўнікаў у яшчэ горшым стане, знешне горшым... Знешне? Можа, значна? Значна горшым стане. На Mass Effect злачынца адпраўляецца 2500.
Калі табе трэба нешта ад галаўнога болю, то побач ёсць крама ўсіх відаў тавараў. Але, як я ўжо казаў, труп павінен быць нашым прыярытэтам. A painkiller would be good about Так, now. This thing is pulsating. with абязбольвальная. Окей, зараз было б дарэчы. Чарап у цябе аж пульсуе discomfort. The дыскамфорт. best cure for a Найлепшымі headache лекамі is, ад of галаўнога course, болю з'яўляецца, вядома, morphine. морфін. Хутчэй за ўсё яго не будзе, таму табе прыйдзецца So абысціся cigarettes will have цыгарэтамі. to do. То бок, што мы павінны былі зрабіць? Паговоры з кіраўніком, пазней пойдзем, паговорым з кіраўніком, пазней пойдзем на задні двор і займемся трупам. Працягнем. Вядзіце, афіцер. Lieutenant Kitsuragi is Лейтенант now in your party. Кітурагі далучыўся да вашай каманды. Вы можете размаўляць з ім у любы by час, interacting уступаючы with him. з ім узаемадзеянне. Добра. У нас квестаў дадалося. Але цела ахвяры. Азерніна цела, якое вісіць за Бірлін Рэк. Гэта толькі пачатковая інспекцыя. Дастаткова стрымаць рэфлекс ваніт і падысці яго да яго. Окей. Знешне складана быць у горшым стане. Вось. Мне падаецца, Кім Кіцурагі гэта сказаў больш, каб падтрымаць нас, а не штосьці яшчэ. О, таблічку паглядзім. То есть знешні стан мог бы быць і горшым, ты недастаткова піў учора. Ну, напіцца да амнезіі гэта само па сабе дасягненне, на мой погляд. Давайте-ка. Так, як бы так захавацца і пры гэтым не прадзяўбаць нашыя... Ага, вось гэта наше захаванне са стрыма. Давайте я новый зраблю. The man with the unimpressive Мужчына з не beard надта ўражвальнай notices you шчаціннем, He drops the уражвальнай ledger he was шчацінем holding and заўважае turns цябе, to the калі ты да яго lieutenant. падыходзіш. Ён кладае бухгалтарскую кнігу, якую трымае ў руцэ, і звяртаецца да паручніка. Падар Гарта, так? Пытаецца паручнік, заглядваючы ў свой невялікі нататнік. Я не буду яго на лейтенанта перарабляць, зараз прыдумваць, таму што я просто чытаю, як чытаецца. Так? Неяк яно ўжо нават кладзецца больш суцішальнае, бро. Не-не-не-не, як там... блин, там вельмі цікавы пераклад. Ну... Галоўна не дапіцца да пенумбры. Там сабакі. Паспрабуем. Пытаецца паручнік, гледаючы свой невялікі нататнік. Вы кіруеце гэтым месцам? Yes. Так, адказвае коротка. I am Kim Kitsuragi from Precinct 57. Я Кім Кіцурагі з 57-го аддзела. Гэта міжраённае расследаванне, таму са мной прадстаўнік 41-го аддзела. Глядзець на цябе, раптам разумее, што дагэтуль не ведаеце, як цябе дагэтуль не ведае, як цябе завуць. Гераль знішчэння. Так. Вось памятаеш, нам была канцэптуалізацыя такое. Што мае... Ну, яна там прапанавала, на што падобна наше імя. Вось гэтае. Што мае залатавата-аранжавы колер, як лясны пажар, але пахне гарэлкай. Are you kidding me? Это нейкі жарт. Не, хлопчы, дапамажы мне з гэтым. Што такое золата-памаранчавае, як лясны пажар, але смярдзіць It's гарэлкай? you. It's Гэта ты, obviously гэта you. відавочна ты. You А цябе smell пахне like liquor. спиртным. І ты аранжавы. You're... See? Бачыш, Everyone усе agrees згодныя, што гэта it's твая your палітра colour колераў. scheme. Мы добра We're прыдумалі з on гэтым the імем. right track with this name thing. Is this what you get when you call the police now? Звяртацца да лейтенанта. Ці гэтага цяпер трэба чакаць, калі выклікаеш міліцыю? Мы чакалі тыдзень. Sir, Я разумею understand ваши your асцярогі, але мы прыехалі сюды, каб выканаць заданне. І калі мы павінны гэта зрабіць, вы павінны заставацца спакойным. Yes, of course. Так, вядома, адступаю на крок. I know it took us a while to Ведаю, што arrive наш at the прыезд на scene, месца but it злачынства also заняў у took нас you a трохі while to часу. call us. Але вы таксама не It was спяшаліся you з who паведамленнем raised the пра call, труп. correct? Бо гэта вы зрабілі паведамленне, правда? No, I only Не, just я толькі got што here. сюды прыбыў. It was Напэўна, probably гэта Sylvia Сільвія who вас called паклікала. you. Звычайна She яна usually працуе за works гэтай the барнай bar there. стойкай, я I'm замяняю only яе толькі часова. temporarily taking over her duties. Блін, я вось, ну, рэальна ловлю сябе на думцы, што гэта, ў прынцыпе, так, ну, ёсць такія нестыкненні, але цалкам неблага. Do you have her number? Ёсць у вас яе нумар? As a matter of fact, I do. Так атрымалася, што ў мяне ёсць. Зазірае за стос падкладнікаў, знаходзіць кавалак паперы і перадае яго паручніку. You said you just got here. Вы згадалі, From што where? толькі што з'явіліся Are you тут? a local? Адкуль? Вы жывяце вы ў гэтай ваколіцы? What, of Што, у Martinez? Мартинез? No. Не, я I жыву ў live in Джемроку. Jamrock. З'яўляюся сюды Sometimes толькі часам, каб come here to зірнуць keep an eye on the place. зірнуць на месца. Гэта This is толькі адзін just з one of многіх the бараў, many якімі я cafeterias кірую. I'm- But you still know your way Але ўсё ж around, вы арыентуйцеся ў мясцовай тапаграфіі, In case we need на выпадак, directions. калі нам спатрэбіцца парады.
Так, ведаю. Ідзе ёсць некаторыя месцы, але, як я ўжо казаў, не жыву тут. Толькі тут калісьці працаваў. І не збіраюся вяртацца сюды на працу, калі вам пра гэта ідзе гутарка. I didn't imply that. Не гэта я меў на ўвазе, адказвае ён і звяртаецца да цябе. Дэтэктыв? Што, я? Mhm. Адказваю, правяраючы свой маленькі нататнік. You? У мяне ўжо ўсё ёсць. А ў цябе? Ах, ты пра тое, ці ёсць у мяне пытанне. Здаем пытанне. Так, ён мог на ўвазе, ці ёсць у вас да мяне якія-небудзь пытанні. Як звычайны паліцейскі афіцэр. Кіраўнік бара відавочна зноў узрушаны. He thinks you're stupid. Ён лічыць, што вы дурны, шаноўны спадар. Ask him about the Пытай body's яго, location дзе цела? before Перш asking чым if he запытаць, killed ці ён яго забіў. People Менавіта на provide непрыкметнае information пытанне людзі involving выдаюць documents інфармацыю, якую ты можаш which выкарыстоўваць later потым use пры больш змрочных, more не наадварот. sinister ones, not vice versa. Рыторыка. Дзякуй табе вялікі. Дзе дакладна знаходзіцца цела? За гэтым будынкам знаходзіцца двор, паказвае на кухню, якая знаходзіцца за ім. Яго павесілі там на дрэве. А як мы павінны туды дабрацца? Гэта проста. Бачыш тыя дзверы, паказвае на захад. Выйдзе праз іх, а потым справу бачыш вялікую дзірку ў плоце. Сапраўды вялікую. Можаш прайсці на падворак праз гэтую дзірку. Табе не спатрэбіцца ключы. Дзірка такая вялікая, што туды змясцілася франка-нігерыйская кавалерыя. Так. Хто яго забіў? Я не ведаю, хто яго забіў. Я не міліцыянт, гэта ты павінен высветліць. This is it. Восьма, ён сказаў, што яго павесілі. Калі ён не сказаў, што гэта зрабілі нейкія людзі, значыць, ён ведае, кім яны з'яўляюцца, праўда? If he doesn't know. Чакайце-ка, я логіку зараз не магу ўлавіць у гэтай думцы. Альбо занадта разумная, альбо занадта дурная зараз. Ангельскі варыянт. He said they hoisted him. Так, ён сказаў, што гэта яны яго павесілі. Вось тут падкрэслена, што вось выпала слова, вельмі важнае слова для гэтай размовы. Ён сказаў, што яны яго павесілі. Калі ён не сказаў, што гэта зрабілі так. Хто такі яны? І калі ён не ведае, то тут гэта вось канкрэтна патрэбна перарабляць. Ось таму, што інакш яно губляе сэнс вось гэтага рытарычнага пытання. Раней ты сказаў, што яны яго павесілі на дрэве. Ты маеш на ўвазе, што гэта зрабілі нейкія яны? Ой, адказвае крыху здзіўлена, што ты гэта ўлавіў. Людзі кажуць, што гэта справа рук рабочых саюза. Што гэта быў самасуд? Што канкрэтна так кажа? Мясцовыя кліенты, людзі, якія тут ядуць. Шматлікія партовыя рабочыя тут харчуюцца. Сільвія сказала мне, што ўсе ведаюць, што гэта зрабілі партовыя рабочыя. Яны самі сказалі ёй гэта? Ці гэта толькі чутка? Уласна кажучы, я не ведаю. І вам трэба спытаць яе пра гэта самім. Чаму партовыя рабочыя маглі б яго лінчаваць? Смог не ускладняемі здачу. Ён сказаў, што яны яго павесілі. Так, яно неяк перанесла вось гэтыя косткі на іншае слово, згубіўшы сэнс, і прыбрала слово, якое рэальна было важна для кантэкста. Вельмі важнае слово для кантэкста. Таму прадзёўбана. Напэўна, таму, што ім няма нічога лепшага, чым заняцца. You mean the strike? Вы маеце на ўвазе страйк? Так, страйк. Прамаўляючы апошняе слово, ён бярэ яго ў двукосе, якое ўтварае пальцамі паветра. Гэты павешаны быў ахоўнікам портавага прадпрыемства, нібыта наймітам. Саюзнікі, напэўна, хацелі такім чынам адправіць паведамленне. Ты яго забіў. А ты што, звар'яцеў? Вядома, я яго не забіў. Suddenly you tense up. Раптам ты ўвесь напружваешся, твае цягліцы напаўняюцца крывёю. Табе варта яго гэта мучыць. Моцна. Так табе загадвае інстынкт драпежніка. Ты яго забіў, Гарта? Не, я не забіў. Можаш прызнацца мне, Гарта. Ты яго забіў, праўда? Не, адказвае ён і звяртаецца да паручніка. Мяне гэта не задавальняе. Што гэта такое? Чаму ты мусіў яго забіць? Ці павінен я на гэта адказваць? Пытае лейтэнанта. Ці гэта неабходна? Паручнік стаіць нерухома. З яго твару нельга нічога прачытаць. Я пакрыўся цябе? Ён пакрыўся цябе? Таму забойства яго дало табе нейкі хворы заўзятак? Што? Ну, па тыпу, ладно. Ты што, нейкі дурны? Я ўжо казаў, што я яго не забіў. Яго? А каго-небудзь іншага? Ён ігнаруе цябе. Ну, добра. Кававарка яго забіла? Можна ў яго ўсё дапытацца. Хто яго забіў, Гарта? Гарта? Хто
Хто його The забіў? lieutenant turns the page. Блін, A little я note. згадав, у нас же у It's me, першому проходженні Scrooge. було яшчэ далей по типу змрок починається і такі, може бути, ти забіў Сільвію? Навошта ти забіў Сільвію? І вось гэта... А, може бути... Слухайте, може патрэбна было спачатку спытаць пра Сільвію, і потым толькі ён бы мы працягвалі бы далей. Haven't you asked me that Чаму already? Сільвія сышла? What is Хіба it ты with ўжо не you and пытаўся this мне пра woman? гэта? Чаму She тебе has так цікавіць nothing гэтая to do жанчына? with Яна не this. мае да гэтага ніякага дачынення. Не, я раней я пытаў цябе, куды пайшла Сільвія. Цяпер я пытаю, чаму? Okay, you got Добра, me. ты злавіў мяне. She went Яна away знікла because за of the dead body цела out на back. задворках. І таму, што я папрасіў Because яе I нумар. asked for her Таму number. Сільвія сышла. That's Спадзяюся, why ты гэта Sylvia цэніш. went away. Thank you. Дзякуй, адказвае паручнік, адкрывае вокладку свайго нататніка. Нумар бяспечна схаваўшы ў невялікай кішэні. Таямніца развязаная. Is it? Because I Няўжо, thought мне you were здавалася, supposed to што be ты тут з investigating нагоды the самасуда, а не lynching, маёй not my прафесійнай employer этыкі. conduct. Мяне гэта раздражняе, я фемініст. Другі варыянт, я люблю быць дакладным. Трэцяе, усё мае нейкую сувязь з усім. Чацвёртае, не ведаю, просто спытаў. Пятае, ты маеш рацыю, я, напэўна, не павінен быў пытацца. Давайте галасаванне. Мы зараз яго дадзяўбем просто. Мяне гэта раздражняе. А, пачакайце-ка, не ведаю, просто спытаў. Давайте дадзяўбваць яго. Мяне гэта раздражняе, я фемініст. Што? Згодна, калі ёсць хаця б адна рэч, якую я ведаю пра сябе, дык гэта тое, што я з'яўляюся абсалютным шалёным феміністам. Це першы варыянт. Другі варыянт. Ты пачуў мяне. Добра чуў. Трэцяе. У цябе чэлес в ушах. Кажу, што я фемініст. Чацвёртае. Я не фемініст, я просто хацеў убачыць твоё аблічча. 4 варыянты, зноў жа галасаванне. Працягваем. Хто мы? Хто ж мы? Што ж мы за коп такі? Мы задзяўбем. Давайте задзяўбем яго просто. Шчэнт. Ну, раз 50 на 50, то вы бачыце. Тут без варыянтаў я буду выбіраць тое, што коп-суперзорка фемініст, давайте. Згодна, калі ёсць хаця б адна рэч, якую ведаю пра сябе, дык гэта тое, што я з'яўляюся абсалютным шалёным феміністам. Is that so? Mr. Feminist? Няўжо. Спадар фемініст. Пачынае сказ, але прыкусвае язык. Відавочна вырашае, што лепш захаваць маўчанне. You've gained a thought. Вы атрымалі When this думку? Калі dialogue вы is скончыце over, размову, Go перайдзіце ў to your свой thought cabinet, шчодзяк думак. internalize it Што? with special bonuses and effects. Шчодзяк думок пры гэтым. І інтэрналізуйце, каб атрымаць спецыяльныя бонусы і эфекты. Вось гэта момант з інтэрналізацыяй я ўсё яшчэ не ўпэўнены, як перакласці тую кнопку, тым больш, што ў гульне зараз пакуль выкарыстоўваецца якраз такі інтэрналізаваць. Let's go. Так, гэта ўсё, пайшлі. Not so fast, Mr. Feminist. Не так хутка, пане You owe me фемініст. 130 Паказваю на цябе. Ты мне павінен 130 рэалаў. Што такое рэал? Oh, excuse me. О, прабачце, You мне owe вінны me 130 130 рэалаў, адказвае ён, рэал. вымаўляючы. Няўжо там такая розніца? А, не, ён літаральна паўтарае. Ён вымаўляючы R з занадта арыстакратычным The акцэнтам. IIR, or Inter-Isolary Real, ІІР, is ці the рэал global міжсалярны. reserve currency. Whatever part of the Што? world you're in Інтер right і now, Соларі. it's Ну, safe па to типу, assume паміж... Тут you мясцовыя will востравы, somewhere. яны называюцца ісоламі. І атрымліваецца, ён не міжсалярны, а між ісолавы. Гэта глобальная валюта. Незалежна ад таго, у якой частцы свету вы... Дайце мне яшчэ зацішу паведамленне зноў. Яшчэ паведамленне зацішаю. Так, свету вы знаходзіцеся, вы можете меркаваць, што на яго думку вы завінавачваліся ў яму, і вы павінны яму грошай, карацей. Рэал гэта нейкая форма вулічнай павагі? Я павінен табе грошы. Wow, you're a Ой, ты genius. геній. Так, Yes, дакладна, that's грошы. right. Ты вінны Money. гэтаму хостелу You 130 owe this рэалаў, establishment паказвае на чырвоную 130 бухгалтарскую кнігу, рэалаў. якая ляжыць на прылаўку. І за што я павінен гэтыя грошы? Let's see. Паглядзім, адказвае ён з вялікай драматургіі, прагортвае старонку бухгалтарскай кнігі. 3 ночы па 20 рэалаў, разам 60 рэалаў. Да таго ж акно, якое ты анігіліраваў. Дзірка ў шкале была першай рэччу, якую я заўважыў, прыйшоўшы на працу, таму не адмаўляй.
Гэта будзе 40 рэалаў за пашкоджанне. Another thing you've annihilated Для таго, што is ты half the спустошыў bar. бар, выпіў алкаголь на You want 30 a рэалаў. 31. Насамрэч рахунак павінен быў Actually, more, быць but вышэйшы, we але я rounded down to закруглю effectively яго your hard ўніз work да made 30 10 з удзячнасцю stability да and order of незацяжкую Revachol. працу, якую ты ўкладваеш That's у 60 падтрымку plus стабільнасці і 40 plus парадку ў 30 Ревашолі. equals Гэта значыць 130 60 плюс 40 плюс 30 дае 130 рэалаў. І так рэалы гэта грошы. Але чым дакладна з'яўляюцца грошы? Вядома, што да астравоў толькі на саляркі ты плывеш, так? Таму яны як і соляра там і... Вось. Вышаштованы. Брутальны варыянт вырашэння паліцэйскай праблемы. Птушка не заплаціць. Мне падаецца, я амаль 100% упэўнены, што птушку зламалі мы таксама. Але чым дакладна з'яўляюцца What are грошы? you, a philosopher? А ты што, філосаф? Власна кажучы, гэта цалкам верагодна. Так, другой варыянт. А таго часу, як я прачнуўся, у мяне праблему з успаміну нават самых асноўных элементаў рэчаіснасці. Трэця не, проста спрабую сабрацца трошкі разам. Власна кажучы, гэта цалкам Money is верагодна. what grown-up Грошы people гэта use тыя to паперкі, pay якімі for дарослыя людзі плацяць за things розныя like рэчы. this hostel Рэчы такія, як or- начлег у гэтым хостэле, or ці, 8 bottles of зазіраю good кнігу ўліку, milk ці and 8 бутэлек 9 моцнай packs of сумесі і royal 9 extra. пачку каралеўскіх We экстра. use it Мы on купляем за іх every фактычна ўсё. Так, першы варыянт цікава, і адкуль іх бяруць? Другі варыянт, навошта яны мне? Трэці, ідзі далей, паказваючы, працягваць паказаць яму знойдзеныя манеты. Так, працягваць, але не паказваць ім манет, яны нашыя. Пае, ну, у сэнсе. Навошта яны мне? For survival, Каб to выжыць, pay me, заплаціце мне. unless you want to become Калі a толькі вы не hobo. хочаце стаць Do you want бомжом. to become a Хочаце стаць hobo? бомжом? У Мартанезе There's nowhere else няма to stay in Martinez, and it's a іншых cold месцаў, дзе вы spring маглі б outside. спыніцца. Money І у нас doesn't make you халодная happy, вясна. but it lets you Грошы be шчасця не unhappy. даюць, але з ім While можна longer. быць няшчасным крыху даўжэй. If you run out of money, you die. Калі ў цябе сканчаюцца It's грошы, like that for паміраеш. all of us. Так гэта працуе для Me ўсіх, too. для мяне таксама. That's Вось why I чаму need ты you павінен to мне pay me. заплаціць. Перажываецца, затым звяртаецца фактычна да самога сябе. Я не дурань. Цікава, адкуль іх бяруць? Are you serious? Сур'ёзна пытаешся? From your work? Дзякуючы I don't працы. know. Можаш You can take ці я bribes, I ведаю, guess. браць хабары, I'm sorry. мабыць. Адказвае затым глядзіце на лейтенанта. Прабачце, я зусім не лічу, што міліцыянеры бяруць хабары. Some do take Так, некаторыя recompense. прымаюць кампенсацыю, They don't need to заяўляе survive. смяротнай сур'ёзнасцю паручнік, але толькі для таго, каб выжыць. Так, не паказваем яму грошы, гэта нашыя грошыкі. There's a shuffle of nylon. Вы чуеце as шоргат Lieutenant нейлону, Kitsuragi калі лейтенант looks for Кіцурагі шукае something нешта ў in the кішэнях pockets сваёй of аранжавай his бомберкі. orange bomber. Варыянт вы арыштаваны. Вы Don't арыштаваны. arrest me. I Ты не haven't можаш done мяне anything. арыштаваць, я нічога не зрабіў. Ладнасць. Пакажы яму, дзе яго месца. Мы здольнасць наша адзін, але мы атрымліваем даволі шмат бафаў, таму што мы яго две штукі. Ты ведаеш пра інцыдэнт Сільві, так? Плюс 2 да гэтага. Яшчэ плюс 2 за непазнавальная фемінісцкая праграма актыўная. Ну, карацей, мы актывавалі рэжым фемініста. Давайте. Пакажы яму, дзе яго месца. Did someone order a vague, Ці хтосьці прасіў farcical аб reading of неадзначанай, the law? гатовай да фарсу More than інтэрпрэтацыі one закона. pops into У your галаве ўзнікае не адна. Так, першае. Адмова ў дапамозе ахоўніку права і парадку. Перашкода правядзенню расследавання недарэчнымі фінансавымі патрабаваннямі. Першы варыянт. Другі варыянт. Цікава, што пра гэта скажа Сільвія. Трэцяе. Вы прызналіся ў злачынствах на глебе сексуальным. Вы будзеце застаўлены ў сексуальную турму. Давайте карці голосование. Мы зараз доставим яго ў сексуальную турму і будзем пытаць яго, каб нам рабілі ебаніну. Так, вы прызналіся ў злачынствах на глебе сексуальным, вы будзеце дастаўлены ў сексуальную турму. What in the name Мецца, of што ты God? кажаш, дзяка Богу? Ты, здаецца, думаеш, што пол гэта нешта большае, чым сацыяльны канструкт. Скажы, ці лічыш ты, што жанчыны розумам горшыя за мужчын? Okay. I know Блін, what is мне going падаецца, там on. яшчэ варыянты былі, але ён мне Okay, не I'll дало, call your не station. пабачыў. What Добра, did you добра, say it здаецца, was? ведаю, што адбываецца, і згодны. Я звяжуся з тваім аддзяленнем. Які гэта быў нумар? 41. 41, адказваю I'll паручнік. call them for Я звярнуся да іх compensation па for the кампенсацыю за пакой. But you Але ты still ўсё owe яшчэ вінен 70 мне for the 70 drinks рэалаў за and the напой window. і акно. And I І do не, not think не we'll лічу, што make you жанчыны inferior to інтэлектуальна men. горшыя за мужчын.
Так, першы варыянт. Не памятаю, каб я іх піў, не збіраюся плаціць за выпіўку. Другі варыянт, я не заплачу за гэтае акно. Ну, мы прыкладна аднолькаў, там 30-40 заплацілі. Так, трэцяе, класна, адыдзі. Да пабачэння і дзякуй за супрацоўніцтва і адысці таксама. Давайце яшчэ, карацей. Я не заплачу за гэтае акно. Fine, I'll take it off the bill. You Добра, want to спішу sleep in гэта a за рахунку. Хочаш спаць у post-apocalyptic shithole? пастапакаліптычнай Go нары, ahead. калі ласка, But I'm но not пакой не giving you атрымаеш. another room. Я не памятаю, каб я іх The плаціў. Ledger does. Ён піў. The Ledger Кніга has a рахункаў memory. памятае, яна мае The добрую drinks памяць, are паказвае на кнігу. non-negotiable. There's Ад no рахунку way з your напою ты не station can адвярнешся. pay them. Твая установа дакладна за іх не заплаціць. Цудоўна. Англійскую птушку. Класна. No, not Не, cool. ніякі класны. Ты ўсё яшчэ You вінен follow мне me 30 30 рэалаў for з the напою. drinks. Калі не заплаціш да You don't вечара, то have a fight не tonight. ўпусцішся ў I'm пакой. not letting Паказвае you на back up паверх. there. That's enough now, sir. Нам пакуль гэта ўсё, да пабачэння. Я ніколі яшчэ так не зніжаў плату за ноч. А рэальна, першая ноч 30 рэалаў просто жарт. By the way, where А дарэчы, is дзе твой home? дом? The Дарэмна address is шукаеш у correct, галаве адрес, а and тут ты this дакладна не place жывеш. sure isn't it. Я не маю But паняцця. you've been at Але ты this правёў у hostel гэтым хостэле ці бары cafeteria толькі for 3 only ночы. 3 Дзе ты быў nights. раней? Недзе мусіў Where were быць? you before? Я не ведаю, It непадалёк, had to магчыма, be дзесьці на somewhere you поўдні. don't really know, На самай do you? справе ты не ведаеш, так? Не, ці гэта азначае, што я бяздомны? South, maybe. Можа, дзе-небудзь на Doesn't поўдні. sound Не like гучыць як somewhere месца, you could куды ты мог бы stay паехаць, if калі you ran скончацца out of грошы. money. А мог бы я неяк адсачыць дарогу да яго, на дакладную вуліцу, на дакладны нумар на будынку? You can try. Вы Run можете some addresses паспрабаваць. in your Падумайце head ў вольны and час get пра the розныя time. адрэсы. Магчыма, Maybe вам a узгадаецца street вуліца or an кватэра. Добра. Угу. Мо паручык нас пусціць да сябе. Мне падаецца, не. Кіцурак іх таксама не тут жыве. Ён не мясцовы, мы ж тут абодва прыехалі. All around you, Дрыжыкі, Rain кроплі falls дажджу on the вакол great цябе city адмываюць of вялікі Revachol. горад Рываколь. rain drips from the Revachol. eaves and floods the gutters. Яны сцякаюць з навесаў і зрываюць рова. Окей. Змываючы з іх бруд. The spring thaw Падобна must be находзіць here. вясновая адліга. Снег растае. Што раблю Looking я? up at the sky, Глядзіш у cold неба, water адчуваеш, як з dripping валасоў from капае your халодная hair. вада. Што я grey бачу? sky like Шэрае great неба, battleships, сутыкнення блокаў clouds паміж сабой, як colliding with one another. баявыя караблі. Rain falls Прумені down дажджу, on the якія world. падаюць на свет. Якое гэта Your адчуванне? shirt sticks to Кашуля your chest. кашуль приліпае да тваёй грудзі. Матэрыял твайго дыскатэчнага пінжака робіцца цяжкім. Холод узнікае на тваёй скуры. Ты дрыжыш, і горад вакол дрыжыць разам з табой. You're not dressed for this weather. Ты занадта лёгка апранута для такога надвор'я. Табе варта ўзяць нейкую плаш або куртку. Што ёсць на Sheets захадзе? of rain over Прымені the дажджу water. над A вадой. flight of Узровень stairs лесвіцы вядзе да leading акіяна. into the ocean. Палі за хвалямі біюць аб Wave узбярэжжа after Мартінеза. wave washing the coast На вадзе of калыхаюцца Monterey маторныя лодкі і with its трэсціны. Трэсціны? motorboats Што? and gently swaying reeds. Ридс. Это гэтыя... Рид, по-моему, гэта водораслі просто. Калі я правильно Ruins of a памятаю. half-sunken У затоцы seafort раскідваюцца руіны на пазатопленай марской крэпасці. За Рывашольскім залівам у паветра ўздымаюцца rise прывіды. into the sky. Што вы духі? Так, можа мы пусцім яго да сябе, калі ён заплаціць 30 рэалаў. Ну, няблага. Просто пытанне... Блін, а вось насамрэч, я не памятаю, а куды кім накіроўваецца кожны раз, калі мы... Можа, ён нумар таксама здымае. Мне падаецца, нумар асабіста здымае. Я не думаю, што ён будзе жыць у нумары з намі. Вось цікава, не памятаю такога. А хто ведае, чаму Disco Elysium менавіта? Чаму гульня называецца Disco Elysium? Я шчыра не ведаю. Наколькі я памятаю, гэта спалучэнне словаў сустракаецца ў гульні, літаральна ў адным месцы і зусім не датычна да тэмы гульні. А вось. Яна так-то, ну, увогуле, часта фразы пра дыска ўзнікаюць, таму што наш коп такі увесь дыскакоп. А ось, але дакладна не ўпэўнена. Хто The вы духі? skyscrapers of La Камарачосамі ля Дельты. Ла Дельта — гэта месца ў Рывашоле, гэта правільны пераклад. Ла Дельта — гэта месца, дзе галоўная рака, у іх ёсць здаравенная рака, якая праходзіць скрозь горад. Што цікава, гэтай ракі мы як бы не бачым. То бок там невялічкі праток, які ёсць на гэтай мапе ў Мартінезе, яно насамрэч не галоўная рака, яно проста міма. Мы суперзорка, так?
Хмарочосамі для Дельты і фінансавага раёна з вокнаў офісных будынкаў прасочваецца мяккае залатое святло, што знаходзіцца на беразе. Гарадская лінія берагу. Дождж, які капае з дахаў, пакрыты шыферам. Гліны, якія засталіся ад незакончанай будоўлі. Пакінуты даследчы будынак, які некалі займалі рэвалюцыянеры. Над вадой на кулях... Што? Ну, па тыпу на сваях. Над вадой на сваях стаіць старая драўляная царква. Падаецца, што яны шкулямі не называюць, яны ж сваі так і называюцца, не? Суперзоркі выбухаюць таму, што стареюць, а не таму, што напіваюцца. А суперзоркі выбухаюць на танцполе. Глыбока. А далей? Вугальнае месца. Месца. Апошні прыпынак усіх ліній. Коул-сіті. Ага, то бок вугальны горад. Апошні прыпынак усіх ліній. Пратрасі пальцамі свае... пратрасі. Прайсціся пальцамі скрозь свае вільготныя валасы. Твае валасы — гэта тлустая блутаніна, пакрытая попелам з бліжэйшых вугальных электрастанцый. Недзе ў далечыні ўздымаюцца коміны. Што знаходзіцца на ўсходзе? Нагу ёсць фрыт, так? Пад прылаўкам каля акна ты бачыш пластыкавы, складзены ў маленькі трохвугольнік плашч. Акрамя гэтага тут сабраліся штрейкбрейхеры. Вялікая брама да прамысловага порта зачынена. Па спіне прабягаюць дрыжыкі. Ты дрыжыш, як жывёла, якая спрабуе сцярэбіць з футра ваду. Месцамі, я ўжо гаварыў гэта ў папярэдні раз, у мяне вось гэты пераклад ад чата GPT час ад часу ён проста выдумвае слова, якіх не існуе. То бок іх можа проста не быць. І таму кожнае слово, якое не ўпэўнены ці існуе, вось, напрыклад, сцярэбіць, я не ўпэўнены, што такое слово існуе. Такія словы я правяраю звычайна. Ну вось, таму што ён рэальна час ад часу проста прыдумвае. Такого слова нават і блізка ні ў адным словніку альбо нідзе няма. У мяне некалькі прыкладаў было. Сцісні зубы, каб перастаць дрыжаць. За брамай кучы скрыняў з забеспячэннем. Чырвона-сінія металічныя транспартныя кантэйнеры, блізкія ад дажджу. Прамысловы порт вялікага рывашоля падобны на штучны горны хрыбет. Яго унутры хаваецца велізарнае багацце, а ў яго цені неабмежаваная беднасць. А далей? Ля Дрысьен. Ля Дрысьен. Порт пасажырскі караля Дрыса. Окей, Кінг Дрыс. Дрыс. Крузныя караблі, акружаныя партовымі пірсамі. Кран назіраюць за вусцем адгалінвання ракі. Што за адгалінванне? Хурон, бліжэйшы сярэдні клас. Наступнае адгалінванне ракі дзеляць паселішчы напалову. Пемяровыя? Будынкі ў 7 паверхаў знікаюць за заслонай струменяў дажджу. Што такое курон? Срэбная заслона дажджу над дамамі. Класавы падзел. Няма слова? Не бяда. Смела ўзбагачай беларускую мову неалагізмамі. Дык я не жадаю іх узбагачваць, словамі, якія прыдумаў чат GPT. Просто сэнс якіх я сам не разумею. Па тыпу сэнс прасоўваць слова, якое нават сэнсу не мае. Там ніколі не быў. На ўсход ад ракі закон не патрэбны. Што знаходзіцца на поўначы? Жылы комплекс паўвостраву. Згруджаныя высокія блокі. У іх пашкоджаных каменных сценах па-ранейшаму застаюцца снарады калібру 4,46. Калідоры дазволены... Што? Дазволены? Калідоры абваліліся ад траплення мінамётных снарадаў з часоў даўно прайгранай вайны. Вяроўкі для сушкі бялізны гніюць на дажджы. Грае радыё. Ранішнія навіны. А тут бліжэй падворак. Дождж льецца на дах драўлянай шлеўкі. Змяшаная з вуголем вада збіраецца ў падножжа раздутай, звісаючай з дрэва... раздутага, развісаючага з дрэва трупа. Кроплі дажджу сцякаюць яму на холодных шчоках. Што знаходзіцца на поўдні? Корка на дарозе. Дождж грукаціць па дахах аўтамабіляў. У сярэдзіне вадзіцелі глядзяць на ваду, якая цячэ па шыбах. Статуя караля дрыжыць ад холаду. Мост на канале падняты. Тут знаходзіцца на другім баку.
The road ascends. Дорога поднимается вгору. Raised Автострада на motorway creeps above the ghetto. путепроводе описывая Beneath петлю its над concrete гетто. columns, Под ее бетонными a sea колоннами of тягнется до rooftops, полный шмура woodwork дахаў, and столярки и tile смалы, stretches что бы northward. гэта ни было. Four-story buildings Чатырохпавярховыя as far as the будынкі rain can настолькі fall. далёка, наколькі The дазваляе snows дасягнуць melt зроку in дождж. Jamrock. Джамроку растаюць снягі. Такой Джамрок. Revachol is the capital of Ревашоль, the world. столица свету. Jamrock Джамрок, is the столица capital Ревашоля. of Revachol. На твоих вейках збіраюцца кроплі вады. Ревашоль — гэта горад. Джемрок насамрэч не сталіца Ревашоля. Ну, каб гэта зараз зноў жа я там гаварыў ужо, трошкі ёсць складанасці пэўныя. Джемрок гэта адзін з раёнаў Ревашоля. Мартинез адзін з кварталаў. Вось мы ў Мартинезе, мы ў адным з кварталаў Джемрока. То бок атрымліваецца Ревашоль, Джемрок і Мартинез. Вось такі парадак ад вялікага да маленькага. Ревашоль гэта горад, сталіца. Пры гэтым ён падзелены на заходні і ўсходні Джемрок, боже. Так, па мне падаецца там Джемрок, гэта заходняя частка і нешта ўсходняя частка Ревашоля, не памятаю як называецца. Па-мойму, яе нават, можа нават і назва ёсць, але гэта не вельмі важна. Усходняя частка багатая. У яе ўсё добра. Гэта сталіца краіны, якую, скажем так, захапілі іншыя краіны, калі коротка. Вось, заходняя же усходняя пасля вайны была адноўлена, а заходняя частка Ревашоля была поўнасцю засталася такой, якой была. Вось, ніхто яе цалкам не аднаўляў. У выніку вось так усё выглядае. І вось якраз такі 41-й аддзел знаходзіцца на тэрыторыі вось Джемрока. Наша акацяненне. Вось акацяненне, напрыклад, зноў жа, кацяненне і акацяненне з'явіліся дзякуючы Google Translate. То бок гэта вось страчаны пераклад вось гэта. Там дзякую вялікі Google перакладчыку, ніхалер ён не дапамог, але ён выдае гэта на Rigor Mortis. Калі ў тым жа сказе яго выкарыстаць Google перакладчык, ён стабільна будзе выдаваць кацяненне. Ну вось з тэкста ангельскага тэкста ён там гаворыць пра мёртвае мёртвы выраз твару, а там атрымліваецца ідзе ангельскі, а потым латыні раптоўна, Rigor Mortis. Вось, амярцвенне па тыпу. Ён выдае кацяненне, што бы гэта ни было. It's home. Гэта дом. Дзе? Ну дзе мой раён? Чакае там на мяне зямляк. Дзе Хавера не выйдзена. Што? А чаму ж дрыжыкі іншым голасам загаварылі? A brother in the cut, where's the wood at? То бок гэта як прымоўка нейкая, альбо як словы з песні? Так. Where's the hood? Where's the hood? Where's the hood at? То бок гэта як песня невялічкая, мне падаецца. Ці плануеш пасля дыска рабіць пераклады іншых гульняў? Ёсць жа процьма гульняў, якіх усяго па некалькі дзесяткаў тысяч слоў. Дыск Elysium будзе прыярытэтам у бліжэйшыя месяцы, гэта дакладна. Ну, у бліжэйшыя, як я не ведаю колькі месяцаў. Вось, калі я буду зараз перакладаць штосьці, ну, дадаткова, то гэта будзе толькі гадоў праз 10. Спадзяюся, не. Калі будзе пераклад іншага чагосьці, то ён будзе цалкам аўтаматычны, без рэдактуры, пакуль не скончыцца дыск Elysium. Дыск Elysium я буду прасоўваць, пакуль ён не будзе, скажем так, на дастатковым узроўні. Як мінімум, гэта выправіць вось гэтыя назвы неправільныя, спалучэнні словаў, ну і так збольшага. Калі вось нават сёння, вось сённяшняе праходжанне, за 2 гадзінкі мы тут, закрылі частку, так? Яшчэ шмат насамрэч дыялогаў у гэтым дні засталося. Нават калі проста закрыць першы дзень, гэта ўжо да халеры працы. Карацей, адказ бы такі. Пераклады будуць, магчыма. Тым больш, што ў мяне ёсць працаваны механізм, як гэта зрабіць. Калі гэта будзе гульня на Unity, у мяне ўжо ўсё падрыхтавана, мне літаральна патрэбна будзе знайсці проста ў гульне, дзе тэксты ляжаць. І я магу прагнаць зноў жа аўтаматычны пераклад і проста запіхнуць і адправіць яго. Калі гульня на Unity. З іншымі гульнямі, як бы у кожнай гульні, ну, давайте так, зараз мы трошки адкінемся, я трошки распавяду. Калі займацца перакладам любой гульні, у кожнай гульне, ну, любой пераклад, ён складаецца ўсяго, скажем так, з 3 крокаў. Дастаць тэкст з гульні, каб, ну, можна было яго перакласці. Другі этап, гэта вы перакладаеце гэты тэкст у гульні. Трэці этап, вы яго запакоўваеце назад у гульню. Гэта падавалось бы простыя 3 крокі, але у кожным з іх ёсць свае нюансы. Напрыклад,
першы вы можете не адолець першы этап, альбо вы адолееце першы этап, але не адолееце трэці этап. Таму, напрыклад, я рабіў прататып гэтага перакладу да таго, як я пачаў увогуле такі, я буду перакладаць і заяўляў, што я буду яго перакладаць. Я зрабіў прыклад на адной старонцы, я знайшоў гэтыя тэксты, я замяніў іх. Я зразумеў, што я магу гэта, я запакаваў іх назад, я замяніў шрифты, то бок пераклад я здольны зарабіць. Я даказаў гэта сам сабе, я даказаў гэта вам, я паказваў скриншоты, і потым ужо такі, так, я буду гэтым займацца, я магу гэта зрабіць тэхнічна. Таму, калі якая бы гульня не была, асноўныя праблемы гэта будуць вырашыць усе 3 этапы, скажем так. І пры гэтым кожны крок можа мець свае складанасці вельмі вялікія па сваіх памерах, таму што не заўсёды можна зрабіць першы, трэці крок. Вось, з гульнямі на Unreal Engine, з гульнямі на Unity, з гульнямі на нейкія, напрыклад, RPG Maker альбо нешта такое, з імі ўсё плюс-мінус празрыста. Там ёсць сродкі, як даставаць. Ёсць распрацоўшчыкі, якія дапамагаюць у гэтым. То бок яны прадстаўляюць нейкія інструменты, якія дазваляюць гэта рабіць. Такога вельмі няшмат, такое вельмі рэдка насамрэч. Такія выключэнні гэта літаральна, вось, напрыклад, Ведьмар 3, дзякуючы Редкіту. Так? Ёсць яшчэ некаторыя прыклады, я зараз не ўзгадаю гульні, але памятаю, што такое знаходзіў. Вось, то бок такое магчыма знайсці, ёсць прыклады, але гэта рэдкасць. Ось. Таму так, пераклады, вяртаючыся да пытання, маленькія гульні, тут як бы без розніцы, мануальна я яго рукамі я перакладаць нічога не буду, пакуль з гэтым самым Disco Elysium не скончу. А аўтаматычна, можа быць, зраблю. Насамрэч, у мяне ўжо ёсць кандыдат, якога я жадаў зрабіць яшчэ год назад. Ёсць такі кандыдат. Вось, не буду гаварыць які, бо там, калі гэты кандыдат атрымаецца і я змагу зрабіць тое ж самае, то там яшчэ можна будзе прабегчыся яшчэ 2-3 гульні перакласці таксама. Просто мімаходам, таму што магу. Я б увогуле пачынаў з маласлоўных гульняў, каб набіць руку. З Орі, напрыклад. Вось Орі, напрыклад, яно з... Я скажу, гэта і так, і не. Ну, калі вы рукамі збіраецеся ўсё перакладаць, то маленькая гульня будзе карыснай. Калі вы аўтаматычны пераклад робіце, то, магчыма, прасцей будзе якраз такі з вялікай колькасцю тэкста. Таму што калі тэкста шмат, зараз у чым моя думка? Таму што калі тэкста ў гульне шмат, ён хутчэй за ўсё, яго будзе лёгка знайсці і ў адным месцы, а не раскіданым па адной фразе па ўсёй гульне. Просто таму што такім чынам будуць распрацоўшчыкі так рабіць. Яны будуць рабіць сабе зручна. Калі тэкста мала ў гульне, яны могуць самі не замарочвацца і ў гульне пакінуць гэта раскіданым па ўсёй гульне. І шукаць яго будзе складана. Такое верагодна. Але не абавязкова. Я не магу вам нічога казаць. Кожная гульня унікальная ў гэтым сэнсе, таму што яе рабілі розныя людзі з рознай матывацыяй для розных пэўных мэтаў, і ў некаторых ёсць пэўныя веды, а ў некаторых іх няма. Таму кожная гульня гэта унікальная свой падыход, нават перапакоўка, чаму гэты пераклад ён працуе толькі для The Final Cut. Ён зроблен проста ў 2 розных версіях Unity. І яны для The Final Cut набылі сабе дапаўненне у Unity рухавік, там з $9-10 яно каштуе, каб лакалізацыю прасцей было рабіць. Яны яго набылі, і дзякуючы гэтаму тэксты зараз знаходзяцца ў асабістых файліках на кожную мову. Гэта прычына, чаму мне складана дастаць ангельскую. Ангельская ўсё яшчэ запакавана, скажем так, складаненька. Вось. Папярэднія версіі, яны перакладаў не мелі асабістых файлікаў, але ў іх усё яшчэ быў тэкставы файлік з усімі перакладамі. Просто тэкставы файлік. Яго не патрэбна было распакоўваць, ён не быў запакаваны ў асетах аніякіх. Вось. І таму атрымліваецца, што пераклад не The Final Cut, а гэта трошкі як іншая гульня. Мне трэба было бы пісаць трошкі іншыя, скажем так, па-іншаму аўтаматызаваць пераклад. Ось. Давайте працягваць. Чаму мяне там няма? Каб быць у Мартынез, дзе ніхто не адважваецца зайсці, на канцы даўно забытага канала, у найбялейшай частцы горада, у цені дня, калі рэвалюцыя ўпала. Што я тут раблю? Ты стаіш пад дажджом і глядзіш на поўнач, дзе ракавы горад Джамрок цягнецца ў глыб краю. Што цікава, Джамрок не зусім з'яўляецца горадам. Гэта як па тыпу велізарны раён Рэвашоль горад. Таму тут вось Джамрок, Рок-Сіті.
Джемрок Рок Сіті. Цікаво. Може бути, гэта просто назва району таксама. Джемрок Рок Сіті. Не по типу, як у сенсі, што гэта горад свой асабісты. Вось такія нюансы раённыя, іх у Disc-Elysium да халеры. І мне падаецца, нават польскі будзе губляць гэтыя нюансы ўсе. Пры гэтым, ведаеце яшчэ, што складана ў Disc-Elysium? Таму што я магу перакласці літаральна і апынуцца, што так распрацоўшчыкі задумвалі. Вы не павінны разумець, што ўвогуле адбываецца. Гэта нармальна. Вы не павінны... Можа быць, і такая задумка была, што вашыя веды, яны недакладныя. Не трэба гэта выпраўляць. Патрэбна гэта пакінуць заблытаным. Быццам бы у персанажа ўсё ж такі праблемы з галавою. Вось. Так. Уздрыгнуць, паглядзець далей. У залітай дажджом далечыні над дахамі Джемрока і выездам з аўтамагістралі ўзвышаецца будынак, які калісьці быў фабрыкай шоўку. 41-й камісарыят схіляецца ў дажджы. Это адзіны дом, які ты цяпер маеш, але ты не можаш вярнуцца. Не ў такім стане. Свет размываецца перад вачыма, выціраеш твар рукой. Дождж коліць вочы, глядзіш угару і міргаеш. Што знаходзіцца наверсе? Глядзіце ўнізе варыянт адказу. Чат GPT палаяўся. Ну, бля. Motherfucker. Там рэальна ён віншуем. Мы заставілі чат GPT палаяцца. Таму што ён рэальна абыходзіць як можа неабходнасць палаяцца. Нават калі ты гаворыш такой, мне патрэбна лаянка. Мне патрэбны прыклады лаянак. Ён такі... І чат GPT ён зламаўся. Ўсё. Так, арэстаты кааліцыі завіслі над купалам аблокаў, як зданне. Там наверсе, дзе ўтвараецца дождж, ротары круцяцца ціха. Твой зрок вяртае рэзкасць. Ну, бля, завершыць думку. Гэты дождж хутчэй за ўсё не спыніцца. Ты павінен быць дажджавік. На ўсход адсюль ёсць крама сеткі фріта, дзе можна яго купіць. Давайте пойдем, набудем яго. А то, што мы без дажджавіка. У тачцы ляжыць расталы снег. Надпіс на вулічным знаку напісана «Ебать паліцыю». Слухайте, можа ўсё ж таки не так дрэнна. Свінні дадому, назва вуліцы неразборлівая. Окей. Слухайте, можа не настолькі ўсё з лаянкай. Я думаў, што каб зда лаянцы. Блін, нас жа Куна чакае яшчэ наперадзе. Каб зда, цікава, што і Куна можа. Мор у Мартынезе. Маладая жанчына падымае вочы на вас. Чым я магу дапамагчы? Вы здаецеся здзіўленай? Проста рэдка можна убачыць тут паліцыю. У мяне ёсць некалькі пытанняў да вас. Вядома, чым магу дапамагчы? Што за справа з усім гэтым хай паліцыі ідзе к чорту? Вы бачыце? Я не разумею. На бліжчы напісана «Ябаць паліцыю», паказаць пальцам. Выцягвае шыю. Ну я гэтага не пісала, проста сяджу тут. А той другі надпіс «Свінні дадому». Хто гэтыя свінні? На гэты конт таксама нічога не ведаю. Як я казала, не я гэта напісала. Свіння часта ўжываецца ў якасці вызначэння для супрацоўнікаў паліцыі. Гэта неспрыяльная ім назва. Няма прычын для хвалявання, умешваецца паручнік. Мы не сцвярджаем, што гэта напісалі вы. Добра, ўсё ў парадку. Я не напісала. Адхіляецца назад і расслабляецца. Так, хто вы насамрэч? Я звычайна стаўніца. Класна, а што вы тут робіце? Працую. Так, працую. Працуеце над чым? У мяне ёсць цяпліца, там у двары, паказвае дзесьці за тваю спіну. За сваю спіну. Хацела вам там трохі папрацаваць. Але... Не, як, напэўна, пан ведае, на дрэве вісіць там цела, і яно сапраўды моцна пахне, таму мне даводзіцца рабіць перапынкі. Мы сёння паразмаўляем з Кунай, я думаю, так. Я нават зараз, можна, яго пайду. Спакойна, мы тут, каб заняцца гэтым. Хутка вы зможаце вярнуцца да працы. Толькі з Куна, там у Куна ёсць праблема. Яго, з таго, што ён па тыпу C-U-N-O, так, на польскай ён таксама так застаецца. І вось на беларускай яно пакінула як час ад часу, ён Куно, Цуно, неяк яшчэ. Ну, вось яго імя паплыло даволі моцна. Вось. Мне цікава, ці яго ўвогуле у нас застанецца хоць якая лаянка. Ну, я пабег. Вядома, я не буду перашкаджаць вам, выцірае
з ілба жоўтая канарэйка рукавіцай. Давайте сабе гэтае упрыгожванне абранем. Спачатку хуценька да фріца забяжым. Фріца. Фрит-т, цік. І гэта літаральна на этом самым, на ангельскім. Фрит-т, як жа гэта ідыяматычна. Окей. Можна мне, калі ласка? Welcome to Frit. Feel Вітаю free to во look Фрыца, around калі for ласка, something. зірніце і Everything паглядзіце, is ці out ёсць on the нешта shelves. ўсё выстаўлена на паліцах. Тлумачыць ён, пасля чаго вяртаецца да чытання свайго часопіса. What's that magazine she's reading? То яна чытае за часопіс. Яшчэ мы пойдзем далей. Што гэта за ўсё Фрыта? Так, які ты часопіс You mean чытаеш? this? Ты маеш на ўвазе гэта, пытаецца яна, зірнуўшы на вокладку з каляровым фота дзвюх дзяўчат, якія цалуюцца. This is pop stars. Гэта поп-зоркі It's got, са like, знакамітымі людзьмі famous і people вось in гэта it. ўсё. It's not Не for sale. прадаецца. Looks like it also has something Здаецца, на called старонцы 34 Police ёсць de la артыкул Mode. пад назвай «Police Featured on page de la 34. Mode». Гэта This прываблівае speaks to you. цябе. Так. Так, менш... А што гэта? Што гэта за артыкул пра модную паліцыю? Кажы, паказаць на вокладку. It's where they rate Гэта different раздзел, outfits якім famous ацэньваюць people розныя wear. строі, якія It's носяць kinda знакамітыя funny. людзі. Нават They're kind of цікавыя, mean. яна трохі злосная. It's about who's the most Задумваецца на stylish. момант. Справа ў тым, хто з'яўляецца найбольш стыльным. Паказаць на яе шапку. Спорым, што твоя шапка перамагла бы? No. Не, я яе не люблю, I don't яна like агідная. I hate it. Там ее наше фото павінна быць, можа, We are not the суперзорка. fashion police. Мы не модная We паліцыя, are the заявлялі real лейтенант, police. глядзіць на вас. Мы сапраўдная паліцыя. Так. Першым мы пойдзем далей. А што гэта за ўсё I фрыта? don't know. Еду Фрыт? фрыта? Здымаю плячыма. А што гэта? Блін, ангельскімі патрэбна. Што гэта за фрыта? Я не ведаю фрыта. Яна нас сапраўды не разумее, там рэальна не мае ніякага сэнсу. І не, і што, чым з'яўляецца фрыца? Фрыта. A 7 to 11 grocery store. Гэта прадуктовая крама працуе з 7 да 23. А чаму ў назве 3 буквы Т? I think they think Напэўна, that the яны extra думалі, T што makes it дадатковы тэст зробіць назву больш funkier. крутой. Адказвае, It doesn't. жуючы за гідаю гумку. Не зрабіла. The story goes that normal Праўда Frit такая, што звычайная назва Фритте з двумя Т, крама з мужчынскім рабочым адзеннем ў Брэдерфорте, ужо было занята. Таму, калі Фритте Retail Incorporated стала міжнароднай карпорацыяй, ёй давялося дадаць дадатковы літар, каб пазбегнуць выкарыстання чужога гандлёвага знака. Наша энцыклапедія вельмі карысная. Дае веды, якія нам нахрен не патрэбны. Пераходзім далей. Okay. I'm not really supposed Добра, to я be не павінна chatting мець з to кім-небудзь anyone, размову, але but, я адкладаю сваё выданне. Можаш мне нешта расказаць пра цела? I don't really На know самой справе anything. нічога пра гэта не I mean, ведаю, то бок I know it's there, but ведаю, што ён I там haven't вісіць, seen it, але so- я яго не бачыла, таму ты ведала гэтага мужчыны, які загінуў? Not really. Не вельмі, не вельмі, ці гэта азначае, што ты ведала яго трохі? No. Не, я яго I зусім didn't не know him at ведала. all. Адкуль I ён don't там? know, really Не ведаю, сапраўды, long. тыпу, адкуль? Галон, як доўга ён там знаходзіцца? Там пытанне не адкуль ён там, а як доўга ён там знаходзіцца? Не ведаю, сапраўды доўга? Як ты думаеш, што адбылося? I don't know. Не ведаю. No need to worry. Няма прычын для It's just турботы. standard procedure for us Голас to ask паручніка around. спакойлівы і прафесійны. If you hear Стандартная anything, працэдура let us know, патрабуе, каб мы okay? здавалі такія пытанні. Калі вы даведаецеся нешта, просьба паведаміць нам. Добра? Okay. Окей, адказвае яна, чухаючы нос. Дзякуй табе за Ага. дапамогу. Ага, адкідывае пасму валасоў з твару і спрабуе вярнуцца да прагляду свайго часопіса. У нас прарыў ёсць з думкай. Нібы суперзорка. They say the world isn't ready for a rock and roll cop. No one wants their state monopoly on violence to be mixed with celebrity Кажуць, што worship. свет They не claim гатовы to know да рок-н-рольнага it could be паліцейскага. dangerous for Ніхто не detectives хоча, to каб rise дзяржаўная to the манаполія ranks на of гвалт immigrants змешвалася з and павагай, have плотнай sexual знакамітасці. encounters with Яны barely маюць legal нахабнасць craft girls. ведаць, It што would be небяспечна insane, дэтэктыву they было б say, станавіцца паўбагамі to і all займацца this, you сексам say, з маліпаўналетнімі "Fuck off дзяўчатамі and з die." вокладак. Яны The лічаць, cool што гэта voice. было б шаленствам. You people А ты have no адказваеш на idea гэта how пофіг вам good і памірайце. these cops are gonna Такім get. стрыманым, They're gonna такім crack стрыманым 20 тонам. cases a day. Стрыманым In the future, тонам. cops will be Усе вы не like маеце паняцця, astrophysicists наколькі добрымі or prime будуць гэтыя ministers паліцейскія. Яны or вырашаць хоць бы і 20 спраў у дзень. And you're the Паліцейскія first one. будучыні будуць як астрафізікі, ці прэм'ер-міністры, ці прарокі, а ты з'яўляешся першым з іх. Зразумелі, наколькі
суперзоркавыя мы. Просто рок-н-рол паліцыя. Так, прэмія ад гэтай думкі. -1 да логікі, цана махлярства перад самім сабой. Матэматыка візуальная, элемент навучання павелічана да 6. Перакананне да 6. Электрахімія да 6. І асваенне павелічана да 6. То бок гэта... усе гэтай думкі, яны могуць даваць нам розныя бонусы. Змяняючы, скажем так, нашага персонажа. Зараз, калі я знайду. Вось, бачце, перакананне. Нягледзячы на тое, што яно зараз 0, яго можна паляпшаць да ўзроўня ажно 6. Вось гэта ўсё сапраўды адбываецца ў галаве алкаголікаў. Толькі суперзорак. Так. Нарэду гучыць меланхалічная пап-песня. На нізкай паліцы пад вітрынкай з круасанамі і бутэлькамі соку бачыш запакаваныя дажджавікі. Яны празрыстыя, апроч вялікага надпісу «Фритта» на спіне. Заблокаваны варыянт. 4 рэала. Хачу купіць дажджавік. Няма такой магчымасці. Што гэта, пакажыць дажджавік? Што? Пытаецца дзяўчына, выглядаючы з-за стойкі, каб даведацца, у чым справа. Гэта дажджавік? Калі вы хочаце яго набыць, ён каштуе ўсяго 4 рэалы. Заўжай яна, пастукваючы па шкляной лаўцы. Дажджавікі цярпліва чакаюць сваёй чаргі на куплю. Окей. Няма у нас грошай. Шкада, а то я задумаўся. Наконт таго, каб стаць суперзоркай? Упаковачная машына. У куце стаіць упаковачная машына. На знаку надпіс. Адна бутэлька 10 центаў. Што гэта за машына? А? Прадаўшчыца адрывае погляд ад свайго часопіса. Гэта упаковачная машына. Так, але чым яна з'яўляецца? Здзіўлена моршыць лоб. Гэта машына для упаковак? Ну, ведаеш, знаходзіш недзе упаковку, якія-небудзь бутэлькі ці што, і укладваеш іх у машыну. Машына дае табе грошы. Разумею, а як мне збіраць упаковкі для машыны? Пэўна, ў сумку? Мы некалі мелі розныя, але ўжо ўсе раздалі, таму... Ніякавата прыціскае птачэ. Абыякава, хутчэй. Ніякавата. Але калі ты знайшоў якую-небудзь торбу, то смела карыстайся. Напэўна, нейкія ёсць дзесьці там, паказвае на вуліцы за акном, на вуліцы. Давайте знойдзем сабе торбачку, будзем алкаголікам, які бутылькі збірае. Ніколі не позна стаць алкаголікам. Усе мы можам дасягнуць чагосьці большага, так? Блін, а дзе мне торбачку знайсці, каб бутылькі збіраць? Я не памятаю. Гульня, мне патрэбна хоць штосьці. Давайте пойдем до Куно. Зараз, вось літаральна, а то мы можем не паспець до канца стрыма. Я жадаю з Куно паразмаўляць. Давай, Куно. Запах нагадвае гнілое мяса і скіслае малако. Тут раскладаецца чалавечае цела. Куно. Куню, каб вы разумелі. Я гаварыў, што яго імя разваліваецца ў гульні. Вось зараз будзе карацей поўная кабзда. Хутчэй за ўсё з таго, што ChatGPT вельмі не любіць лаянку, ён спрабуе яе пазбягаць, а яго складана заставіць на ангельскай у некалькі разоў складаней. На беларускую, як апынулася, можна заставіць яго лаяцца час ад часу, не заўсёды. Слова гаўно ён на лапшу заменяў. Ну то бок зараз Куно з усімі матюкамі, якія ён бясконца кідае, плюс яго імя разваліваецца, зараз проста будзе фантасмагорыя. Куно гэта справа. Што? Ну па тыпу Куно дасць рады. Хлопец, які кідае камяні ў труп... вось зараз камяні ў труп. Зараз яшчэ трупы будуць. Як Куно пішецца ў арыгінале? Праз Сі. То бок вось так. Куно. Куно адоле. Ён кідае камяні ў труп, не можа быць старэйшы за 12 гадоў. Калі існуе нешта падобнае на непрыгожага дзіцяці, то гэта менавіта ён. Яго непрыгажосць амаль вытанчаная, як у Грэмліна. О, так. Непакумпі Цуна. Кунёсы. Каб вы разумелі, гэта Кунаіс. Кунаэза. Па тыпу Куно і дзяўчынка Кунаэза, скажем так. На пакумпі. То бок гэта ўвогуле не перакладаецца. Гэта вось не мае сэнса ніякага для мяне, як мінімум. Карачэй, другая дзяцінка з-за плоту. Дзіця, дазволі слова. Міліцейская справа. Напрасці ў чорта, а ён у чэлес па тыпу. Адразу ў чэлес, Куно. Трап яму ў чэлес. Дзеці ігнаруюць цябе. А тут напраскі ў чорта, Куно. Бі напраскі ў чорта. Ага. Не, тут літаральна ў чэлес.
Дід тебе ігнорують. Love it in the dick. Faggots love it in a dick. Блять. Твіч. Не бань, я тільки прочитав. Ось. Ось така справа, так що, ну, тут хапає чого. Твіч не бань, я тільки прочитав фразу у гульні. Яна нават за гэты самы, у мяне рэжым стрымера ўключаны. Я працую над перакладам. Мне важна ведаць, як нават скардзяцца людзі. О, давайте дыслексію я не ўключаў з новым версіі. Спадзяюся, гульня не ляснецца зараз. Ну, у прынцыпе, не ляснулася. Лепей ад гэтага, вядома, не стала. Вернем назад. Так. Бла-бла-бла. Любяць у чорта. Ну, тут челюсть павінна быць. The boy is sweating profusely. Хлопець моцна пацее, яго вочы, як чорныя дзіркі, а ніжняя сківіца дрыжыць, нібы спрабуючы адрывацца ад імперыі яго цела. І гэта сапраўды ён гаворыць from the empire of his body. Всё, братан. Я спадзяюся, не прыбяжыць там Twitch зараз. Гэта рэжым зрабіў усіх дыслектыкамі. Так, на жаль, шрифт для дыслектыкаў я не запакаваў у гульню, таму што гэта, зноў жа, гэта дадатковая праца, і гэта дадатковы рэч, якую правяраць. Я жадаў як мінімум дабіцца, ну, атрымаць першую версію, каб працаваць над шрифтом для дыслектыкаў, і я вельмі жадаю яго запакаваць, бо лічу гэта вельмі важнай рэччу, ну, для сябе. Бо не, ну, скажам так, не ўсім людзям лёгка чытаць, а асабісці такую вялікую колькасць тэксту. Вось. Яшчэ які нюанс ёсць, напрыклад. Я не праверыў гэтую гульню на Макінтошы, то бок на маках. Макінтошы, я не ведаю, хто-небудзь іх называе ўсё яшчэ Макінтошамі. На маках я не правяраў гэтую гульню, я не ведаю, ці працуе пераклад на маках. Хутчэй за ўсё, там запакавана ў іншыя файлы. Скажем так, як мінімум, запакавана канкрэтна ў тыя ж самыя файлы, але ў іншай папцы. Таму, хутчэй за ўсё, калі у вас ёсць Mac, і вы можете мне дапамагчы з гэтым праверыць, калі ласка, кажыце. А у цябе недзе валяўся. Калі ласка, скажаш, калі нейкія асабістасці ёсць у усталёўцы і працуе ли. Бо павінна, я спадзяюся, працуе. Ось. Бо мне просто фізічна няма магчымасці. Я буду вельмі ўдзячны, калі будзе такая інфармацыя. Чалавек ужо ў Тьютары адзін напісаў, але я не камбэк нам напісаў. Але я не ўпэўнены, ці праверыў ён, ці праверыць і напіша ли, у мяне няма ўпэўненасці. Так. Зараз, што гэта азначае? Перестань кідацца камянямі на маім месцы злачынства. Так, перестань лаяцца на месцы маего злачынства, так. Так, мы так не робім. Так, зараз, а што гэта азначае? Дзіцёнак відавочна ў наркатычным стане. Ага. Варыянты змяніліся. Перестань ужываць наркотыкі на маім месцы злачынства. Перестань лаяцца. Два варыянты. Перестань ужываць наркотыкі на маім месцы злачынства. Давай. Так. Задзімянне. Не пытайце, зараз ён варыянт. Fuck that blah up. Fuck that Twitch up. Куно. Yeah, right in the mouse hole. Ну, по типу літаральна у рот яго. Вось. І тут атрымліваецца задзімянне. Я не ведаю, конкретно. Я говорю, самая моцная праблема будзе там, дзе з'яўляецца лаянка, таму што гэта ламае ChatGPT. Ён спрабуе яе пазбягаць і за гэтага творыць нейкую херню. Вось там, дзе літаральна прачэлі згаворка, ён на чорта замяніў. Зараз нейкае мянне ўвогуле з'явілася. І так, а Mac жа нельга так. На Mac жа нельга паставіць так пераклад. Я не ведаю Белэш. Я просто не магу гэтага праверыць. Тэарэтычна магчыма. То бок гэта ўсё роўна замена файлаў у гульне. І гэта не павінна моцна адрознівацца ад версіямі Windows і Macintosh. Вось. Але я зноў жа, я не магу гэта праверыць, я не магу гэта ніяк падцвердзіць альбо ну, сказаць, што не, яно не працуе для Мака, просто таму што мне няма такой магчымасці.
Магчыма, файлы будуць ляжаць у гульне, ну, у папцы з гульнёй, але проста ў іншым месцы. Таксама магчыма, бо канкрэтна гэтыя файлы перакладу, яны ляжаць у папцы літаральна, якая называецца Windows. Там па тыпу диско, дата, нешта streaming assets, а потым ідзе Windows і нешта. Няма там у мяне такой папкі, як Mac, і калі для Mac'a рыхтаваць, я, можа быць, для Mac'a і мог бы тэарэтычна перапакаваць, але мне няма дзе праверыць. Вось такая праблема. Прама ў морду. Shit himself. Вось Twitch абасраўся, накакаў. Ну, хоць не накакаў, а не непрыдуманае слово. Накакаў. Грабі, Куна. Што? Дрейк? Дрейк — гэта граблі, але хутчэй за ўсё будзе яшчэ што-небудзь. А, не, ўсё ж такі сапраўдныя граблі. Кінь у яго граблямі, Куна. Нахуда Куна ведаць, што гэта за граблі. Куна не садоўнік. The fuck does Kuna know what the rake is? Kuna's not a gardener. Окей. Нахуда Куна ведаць? Разумееце? Так. Кім, што мы павінны зрабіць? We shouldn't Мы do не anything. павінны нічога рабіць. I Я не don't жартую з tempt такімі such сіламі. forces. Якімі сіламі? You will see. Пабачыш. The language these kids are using. Мова, якой карыстаюцца гэтыя дзеці, гэта чыстая, незамунцяная нічым несвядомасць. Такім стварэннем не даносіцца розум. Мая рыторыка мне спыняе ад спробы увогуле спрабаваць размаўляць з Кунам. Ага, зразумела, ну хутчэй усяго трэба, як ты гаворыш, перапаковваць. Магчыма. Ну, калі б я ведаў, калі б у мяне быў Macintosh, Mac, я бы, можа, паспрабаваў, і, можа быць, гэта было бы не складана, але, на жаль, не маю такой магчымасці. Ну, вось. Зноў жа, файлікі там вельмі асабіста ляжаць. Вельмі асабіста з-за таго, што яны, відавочна, у The Final Cut набылі сабе... Там ёсць такі дадатак да Unity, яго можна набыць за там нешта 9,99, які дазваляе спрашчаць лакалізацыю у гульне. І вось дзякуючы гэтаму дадатку яно упакавалася ў асабістыя файлікі, якія можна выкарыстоўваць. Вось гэтыя файлікі я якраз такі замяніў. Пытанне толькі ў тым, ці магчыма мне, ну, потым проста ўзяць гэтыя файлікі з таго, што дадатак-то адзін і той жа. То бок хутчэй за ўсё і Mac, і Windows маюць агульныя файлікі ў гэтым сэнсе. Проста яны могуць ляжаць у розных папках. І тады хутчэй за ўсё іх замена ўсё роўна спрацуе. Але не факт, я не ўпэўнены. Вось, ведаю, што Stardew Valley пераклад ставіцца на Mac. Ага, окей. Ну, зноў жа, Stardew Valley напісана асабіста. То бок яно... Stardew Valley не на Unity, наколькі я памятаю. Я памятаю, што Stardew Valley, па-мойму, асабіста чалавек-рухавік зрабіў свой. Ну, просто сваімі сіламі. Уся гульня. Я магу памыляцца зараз. Але ў любым выпадку, нават калі гэта быў бы Unity альбо не Unity, тут вельмі залежыць ад таго, хто запакоўваў, якія дадаткі усталяваныя для Unity ў людзей і гэтак далей. То бок это кожная гульня свая гісторыя. Тут нельга сказаць на 100%, што яно будзе працаваць аднолькава паўсюль. Давайте, карацей, даставаць гэтага Куно і Кунаеза. Вы сёстры і браты, дзеці? Ну, вы брат і сястра, дзеткі? Што ты нясеш? Пытае, кідае яшчэ адзін камень. The fuck are you talking about? Якога хуя ты нясеш? Называе нас Twitch Куна. Кажа, што мы трахаемся. Так. Я малады, хочаш пасябраваць? Я не з наркотычнага, ну, по аддзелу. Такога Так, Куна не купляе гэтага трыпа, ё-маё. Куна doesn't buy that shit. Куна на гэта не купіцца. Чёртава заманіванне. Так, паслухай, у мяне ёсць некалькі пытанняў. Добра, высовываю падбародак. Забаўляй, Куна, покажи, на што ты здольны. Што там у цябе? Ну што там у цябе? Покажи, што маеш. Гэта цела, што ты пра яго ведаеш? Заражай свіння, што? Да халеры свіння. Пра што ты хочаш запытацца? О, гэта ў гульню є кнопка пераключаць мовы. Так, гэта ўбудавана ў саму гульню і нейкага мода. То бок гэта проста я пераключаюся паміж двума мовамі проста самой гульнёй адной кнопкай. Вось. Там можна вось літаральна наладаем. Гэта ёсць толькі ў The Final Cut, калі гэтага няма, то хутчэй за ўсё у вас стаіць не The Final Cut.
У мяне стаіць зараз эспаньол, то бок беларуская. Вядома, ну, у вёсках жа у беларускіх толькі так і называюць беларускую. Эспаньол. Вось. І English у мяне стаіць, але я магу паставіць, напрыклад, польскі. З польскага пераклад сам рабіўся, так што тут, в прынцыпе, я з ангельскай проста як з арыгіналам параўноўваю, таму што як далёка зайшоў пераклад ад арыгінала. Да халеры, Сеня, пра што ты хочаш запытацца? Нічога не кажа свінні Куна. Шэптам, Кім, дапамажы мне крыху. Што мы можам даведацца? If I were to want Калі б я to хацеў waste my марнаваць time, свой час, which а я I не do not, жадаю, то спытаў бы іх, хто з'яўляецца ахвярай і як яны тут апынулася. А таксама задаў стандартнае пытанне. The usual being. Стандартнае, то Have you бок, seen ці anything бачылі вы out of нешта the незвычайнае, ordinary? альбо ці Or бачылі вы нешта have you seen падазронае? anything suspicious? Так. Ты ведаеш, хто ён быў? Kuno's fucking. Это бляваная Kuno uses ануча the fucking for Тюно. target practice. Фак гімп. Ось гэта нават я бы аддаў чэлу, які добра ведае ангельскія матюкі. У мяне ёсць адзін знаёмы. Вельмі добра ў іх разбіраецца. Майстар, я б сказаў, гэтых матюкоў. Ну ты што, мучашо? На нашым раёне самыя жорсткія кабронесі. Кабронес, выбачце, кабронес. Сі-сі, сеньоры. Так, гэта бляваная ануча Куно, падымае камень. Куно, Тюно, выкарыстоўвае бляваную анучу для трэніроўкі кідання камянямі. Ось яно. He's trying to hide the fact Спрабуе схаваць, што that he насамрэч не doesn't know. ведае. То бок ты нічога не ведаеш. Kuno knows all kinds of Куна shit. ведае розныя Kuno's рэчы, not але a Куна не snitch, стукач. that's all. Трасе галавой Trying to відавочна make the Kuno абражаны. sing into the po-po Спрабуйце phone. загнаць Куна, каб ён спяваў для паліцэйскай рацыі. Ведаеш, як ён туды трапіў? Probably climbed. Мабыць, Kuno ён was busy узлез, down the road when that Куна shit быў went заняты down. дзе-небудзь яшчэ, калі гэта тут адбылося. То бок ты не бачыў, як гэта You здарылася. heard Kuno? Чуў, што Куна Kuno сказаў? wasn't even Куна in нават не было ў Martinez. Мартынезе. Kuno wasn't in Куна не было ў Ревашолі. Рэвашолі, уздымае Kuno голас. wasn't Куна regional. не быў мясцовым. А, разумею, дзе ты быў у такім I выпадку? don't know. Не Some ведаю, нейкім fucking- чортавым нейкім ябаным аглядаецца і спрабуе нешта прыдумаць. Mesco, or I don't know, some other place. Night City. Мяско. Kuno was Мяске. in fucking Night Што такое City. мяске? Я ўвогуле такога слова не ведаю. Я загуглю. Мяске. Мининг. Не-не, не маск, мяске. Что такое мяске? Это маньяна, бла-бла-бла. Мяске is a country inspired by... мяске, гэта... Вот гэта мяске, гэта літаральна мясцовасць. Так, пачакайце, у меня гуня павісла. Гуня, ты не памёрла, не? Ось, ажыла, усё добра. Вось гэтае мяске, гэта літаральна краіна ў гуне. Мяске є натхнённая Іспаніяй, карацей. Куна быў на Найт-Сіті. Блин, ну... Я не ведаю. Я не жадаю быць у тым Найт-Сіті, у якім ён быў. Разам адукоўваемся. Так, ну мне адправіла на Вікіпедыю, карацей, гэтага самага. Так, мяске... Диско Элизиум. Может быть, информация больше есть. Ну так, есть. Краина такая. И Соло Мунди. Почекайте-ка, Найт-Сіті. Реально, я не дочитал. Куну быў у Найт-Сіті. Блин, реально, я поглядел чат, я поглядел на Википедию, а не дочитал реально, что говорить Куно. There is no Night City anywhere. Няма That Найт-Сіті sounds like the нідзе. name of a city Так, in блин, я some переключился old на ангельскую, на science ангельскую уже fiction пачаў novel. читать. А няма такога, як начны горад. Гэта гучыць як назва населенага пункта з нейкага слабога фантастычнага рамана. Гэта неправільная назва. Начны горад не існуе. Why you gotta be riding Kuno's ass? Чаго ты так прычапіўся да Куна, як лапейнік? Лапейнік? You haven't been Окей. in Kuno's Ты head. не быў там, дзе быў Куна. Ты не быў у галаве Куна. You wanna know where Хочаш ведаць, Kuno дзе быў was? Куна? You wanna Хочаш know ведаць, what што Куна Kuno's плануе, been халера? fucking up to? Don't tell him that, Не kid. кажы яму None of Куна, it's гэта lame. безнадзейна. It's not fucking lame. Гэта Kuno's building і Kuno's city. не безнадзейна. Night City. Але, Night City. слухайце. The city of rage. Слухайте, няўжо чат GPT... Пачакайце-ка, зараз пераклад жа з польскай зроблены, так? Што на польскай? Што, блин, там на польскай? То не jest, курва, безнадзейна. Ён ведае слова, ён проста яго па тыпу зам'юціл
Вы паглядзіце. Гэта, блядь, не безнадзейна. Куна будуе горад, но начны горад, гневны горад, горад гневу. Вось так, і гэта не безнадзейна. Безнадзейна. That's the name of Kuno Это назва City, города bitch. Куна. Get the fuck off Kuno's Слухай, я land. не ведаю, я не This ведаю, shit мне ain't about that. трэба, мне падаецца, паглядзець, што забаронена на Твічы гаварыць, таму што я зараз сам сябе забаню гэтай гульнёй. Адчапіся ад Куна, гэта Адрына? Не мае да гэтага ніякага дачынення. Адрына? Тен халев. Так, я гэтае слова, нават я настолькі яго. Адрына. Каб я так. Так. Цягнецца гаспадарчая пабудова на захоўванне неабмалочанага збожжа. Божух на ChatGPT, не халеры ты моцны. Гэтая адрына не мае да гэтага ніякага дачынення. It's impossible to Магчыма deduce зразумець, у what чым it справа, is прынамсі пакуль about, што. at І гэта least for the важна, moment. стане вядома If it's пазней. А зараз important, канцэнтруйся на we'll справе. cover later. Focus on the case. Убачылі ў ваколіцы кагосьці падазроных? Я нават ведаю, пра якую адрыну ён гаворыць. Ну, па тыпу, у сэнсе месца, там ён пра хлеў, ну, па тыпу, адрыну, вось гэтае месца для сельскай гаспадаркі, так? Там ёсць месца, дзе хованка Куно. І ён гаворыць пра яе, проста мы яшчэ пра гэта не ведаем. І нам нават логіка гаворыць, пакуль забей, ідзі далей. Убачылі ў ваколіцы кагосьці Just a падазронага? couple of pigs Толькі sniffing некалькі around свіней, in што the гнюхаюць у гразі. That seems Паводле pretty Куна fucking гэта вельмі suspicious to падазрона. Kuno. Да, скажи гэтаму... Каму? Пагарі Куно. Рэальна? Слухайце, блін, ачмурыць. Ну, гэта, вядома, па тыпу Фагарі, я не ведаю, што гэта такое, але это ж... лепей, калі б яно пакінула проста на лацініцы. Тады было б вельмі відавочна, што гэта мы не павінны ведаць гэтае слово. Looks like you're a Здаецца, што ты Fagari now. цяпер Фагарі, што б гэта не азначала. The suspicious Магчыма, няма question перакладу doesn't гэтага слова, really каб вы work разумелі. in Гульня таксама мае свае technical слены. situations. Падазроныя пытанні дрэнна спраўляюцца у такіх напоўненых антаганізмам сітуацыях. Пра гэта пазней, пакуль давайте пагаворым пра нешта You're іншае. testing Kuno's patience, Ты yeah? выпрабоўваеш цярпенне Куна. Get lost. Ну, далей я Twitch, карацей, так? З пепшай, ну, далей Twitch. Я ўсё ж такі не люблю запікванне ў перакладах. Тут разумею, ну, калі б гэта была афіцыйная, то я бы скардзілась. Но калі ў арыгінале таксама, то можна. У арыгінале у польскай ёсць, у ангельскай няма. То есть такая справа. То бок, ну, гэта залежыць ад рэгіёна. У мяне праблема, тут яшчэ такая штука. У мяне стрымер-мод, але ён не запіквае... Слухайце, просто ён стрымер-мод, як напісана, ён павінен толькі хаваць некаторую музыку. Вось. Я не ўпэўнены, што стрымер-мод запакоўвае. Пачакайце-ка, вось, у ангельскай таксама. Па тыпу Get Lost і Twitch. Таму што на Twitch гэтае слово выкарыстоўваць нельга, я ўжо адзін раз выкарыстаў. Вось. Такая справа. І яно літаральна запікана ў арыгінале. Ну, таму я лічу, раз яно запікана ў арыгінале, то мне прыйдзецца яго запікваць таксама. Бок, ну, я разумею, пра якое слово гаворка. Так, вяртаем на польскі пакуль. Я хочу яшчэ раз паговорыць з табой пра цела Куна. Так, у меня есть пытанне пра месца злачынства. Ці часта вы тут гуляеце? Right, pig. This is Правильно, where свинья. Kuno Куня plays with гуляе his тут со little сваёй wooden маленькой choo-choo. драўлянай What цягнічкай. do you Што? want with it? Тюхцяў? Драўняна тюхцяў? Што гэта такое? Дык што табе з гэтага... Дык што табе гэта цікава? Магу мець... У мяне могуць з'явіцца яшчэ іншае пытанне. А пакуль што паразмаўляем пра нешта Yeah, іншае. whatever. Kuno doesn't give a shit. Неважна, Куна не мае на гэта паражэнняў па тыпу. Неважна, Куно ма на то выебанае. Ну, таму Куно пасраць. Я павінен спытаць, хто такі Куно? Куно гэта Куна свіння. Слухайце, не так блага. Я думаў, Куно будзе прасраны зусім, таму што, зноў жа, з лаянкай складана, вельмі складана. Але гэта не настолькі дрэнна, наколькі я думаў. Будзем памятаць цябе, калі што. Дзякуй вялікі. Ну, калі што, можа, паспытаю разбаніць, альбо, можа быць, завяду новы канал. Не памру з гэтага. Я лічу арыгінальнай мову сцэнарая гучкі першай, з якой усе перакладаюць. Тут гэта англійская. Ну, вось у ангельскай там літаральна запікана.
аўтаматычны пераклад зроблены з польскай, ручны пераклад будзе зроблены з ангельскай. Ну, з улікам, скажем так, іншых моў, іншых перакладаў, каб просто, можа быць, падабраць ідэі адтуль. Таму што не ўсё добра перакладаецца, і скарыстацца досведам ужо іншых моў мы можам зараз. Мы можам узяць і просто паглядзець па тыпу: о, яны вырашылі гэтую праблему так, чаму бы нам не прытрымлівацца той же самай ідэі. Так што, можа быць, на польскую мы будзем глядзець, але ў асноўным пераклад будзе прытрымлівацца ангельскай па максімуму. Ну, наколькі гэта магчыма. Таму што ёсць ачмурэнная фраза, карацей, сёння узгадалася, ёсць супер складаная рэч. Адна з думак, вось гэта вось думак. Я не ўпэўнены, як яно тут перакладзена. Вялікае прыбранне, ямасву. Гэта хутчэй за ўсё час банкрутства, інсуліндыйскі цуд, 15-й індашэп. Тут да халеры просто і не бачна амаль, так? Блін, рэальна дрэнна бачна. Але яно дрэнна бачна, таму што да гэтага яшчэ далёка. Карацей, ёсць жулічант, жуліцыянт, вось гэта цікавая штука. Карацей, ёсць момант, калі наш персонаж разгубіцца. Вось настрой яго ўпадзе просто ў шчэнт, так? І для таго, каб сабрацца разам, там у ангельскай па тыпу you lost your shit, тыпу разваліўся канчаткова. Вось. І ваша сабрацца, ну, пан, блин, уже полностью заблытаўся ў мовах, па тыпу збяры сваё гаўно, па тыпу сабярыся разам, хопіць развалівацца. Дык вось на ангельскай, там гэтая думка гучыць, каб сабраць свае думкі разам, называецца volumetric sheet compressor. Па тыпу аб'ёмісты гэты самы здаўліватель, кампрэсар гаўна, ну, каб сабраць гаўно разам. І вось атрымліваецца з ангельскай гэта перакласць на беларускую просто жэсць. Вось, мне цікава, куды з гэтым прыйсці, гэта будзе вельмі складаненька. Так. А даже меж каналу ў мармоле ён не карыстаецца. Не, я думаю, ён яму можа яшчэ спатрэбіцца. Ага. Твіч свінскай. І значэнне ў яго такое, што на твічы яго лепш не выкарыстоўваць. Ну, вось там, карацей, значэнне, якое на твічы нельга выкарыстоўваць. Ой, як складана, пераклад не для лінівых. Там, кабзда, ну, ёсць свае прыкалдэсы. На гэта Куна свіня, хлопец паказвае вялікімі пальцамі на сваёй грудзі. Заўсёды кажа Куна, ніколі я. Дзіця відавочна ўспрымае перспектыву трэцяй асобы як своеасаблівы шчыт. Куна першабытны, брутальны, паўн змрокласць. Пачакайце-ка. У мяне гэта котачка нешта пачала гукі выдаваць, а яна рэдка гэта робіць. Спадзяюся, ёй усё добра было. Увагі жадаю. Так яна просто увагі жадаю. О, божухна, вы паглядзіце варыянты адказа. Я компрэндзю. Літаральна, паглядзіце на гэта. Памятаеце, там было змяшанае нешта эспаньёл і польскае. Гэта нейкі просто новы ўзровень. Я компрэндзю. У мяне есть аж што, блин, разумем. Ну, то бок на польскай там было просто разумем, так? А на ангельскай там зразумеў. Ну, па тыпу разумею. Халера, адкуль ён гэты кампрэнды бярэ? Добранька, добрага стрыма. Табе таксама добрага вечара, Белаш. Увогуле, так гледзячы на час, давайте размаўляем з Куна, я, можа, ўжо на гэтым буду скончваць. Я зараз разумею, што будзе час спыняцца. Пераключусь на польскі. Куна, гэта гучыць як нейкае імя для раз'юшанай сабакі. Давайте просто тыркаць у яго палкай, каб ён разваляўся. Так, адказвае з бляскам у вачах. Падумай пра гэта, падумай пра раз'юшанага Куна. Глядзі, Куна, ён спрабуе з табою гуляцца, пакладзе на цябе свае лапы. Ну, літаральна. Он пробует с тобой погрывать паужи на забе свои. Давайте-ка на ангельской лепи. Я что, меня сбиваю. Watch out, Kuno. He's trying to fiddle you. He's gonna put his hands on you.
стварэнне загарожы пачынае віскаць пранізліва і люта, як пажарная сігналізацыя. Дапамажыце, свінні схапілі куну, дапамажыце, гвалцяць! Крыкі дзіцяці накіраваныя ў бок вокнаў, што выходзіць на плошчу, становяцца ўсё гучнейшымі. Дапамажыце, далучаецца хлопец. Ён трымае куна, дапамагайце. Я нічога не раблю. Так, сказаць. Просто адкажы на пытанне. Дапамажыце, ён дастае свой чэлес. Ён зрабіў чэлес! Чад GPT. Вось зараз ён стаў чадам GPT ў гэты момант у маіх вачах. Ён дастае свой чэлес. Гэта перамога, я лічу. Блін, я захаваў сабе скриншотик, пакінуў гэта сабе на потым. Няхай будзе цягнуць. Так. Падкруці яшчэ, куна. Ён выцягнуў член, ты баішся. Свінні не шчасцяць, куна. Хай хтось дапаможа, калі ласка. Хлопец крычыць на ўвесь голас, вецер разносіць яго пасланне па ўсім Мартынезе. Што тут увогуле адбываецца? Як да гэта дайшло? Гэта ўсё не складваецца. Ты ўсё яшчэ можаш гэта выправіць. Звярніся да свайго здаровага сэнсу. Паспрабаваць цела як інструмент, супакой яго. Першае, думай лагічна, дзіця. Я не зрабіў табе нічога дрэннага, гэта не дапаможа. Што гэта за хворыя выкруты? Трэцяе, хто цябе да гэтага схіліў? Чацвёртае, ці ты пад кайфам? Так, давайте, я не ведаю нават. Паспрабуем яго супакоіць. Правал. Супакоілі. Ушчэрп здароўю. Ау. Ты не супакоіў яго. Твоя тоўстая лапа не трапіла ў цэль, а наадварот пацягнула цябе за сабой. Ау, моя рука і чортава калена. Шкада няма варыянта дастаць чэлес. Гэта, блядь, не адбываецца. Выглядае, як быццам раптам усвядоміў, што мае... Так, што? It's like he's now realized he has... Быццам бы раптам ён усвядоміў, што ў яго ёсць... што ён мае звышздольнасці. Ніхто не можа спыніць куна. Свіня, куна думаў, што ты ўсё кантралюеш. Што здарылася? Цяпер куна можа зрабіць усё. Круціцца ад радасці, як быццам сіла, якую ты яму даў, была да яго занадта вялікай. Крытычны стан маральнага духу. Трэба лячыцца, хутка. Расстрэс? Што? Ну вось, факт your shoulder. Раз'ябаў сабе у цябе плячо, раз'ябаў у цябе калена, раз'ябаў у цябе тлустае цела. Раз'ябаў? Дакладна? Ну так, раз'ябаў тваё тлустае цела. Свярбіць, як падпалены кнот дзіцёнак за агароджай, гатовы ўзрывацца ад радасці. Перастань смеяться. Давайте будем яшчэ больш крыўнымі, так агіднымі. Перастань смяяцца. Стварэнне загароджы выбухае яшчэ больш гучным смехам. Гэта пусты смех, без эмоцый. На самой справе гэта нават не прыносіць ёй радасці. Яна проста хоча цябе параніць. Яшчэ пашкоджанне маральнаму духу. Роспач пранікае ў твою душу. Сілкуецца твою слабасцю. Якія б высакародныя матывы не прымусілі цябе стаць супрацоўнікам міліцыі, яна пажырае іх усіх. Усё яшчэ прыходзіць у галаву розныя сказы. Але гэта яшчэ не поўнае самазнішчэнне, так? Сур'ёзна, заканчваецца жаданне перажываць за гэта гаўно. Няхай сабе гэтыя трупы вісяць на дрэвах. Я адмаўляюся, ідзі нафіг. Нас можа забіць куна, зараз паглядзім. Другое, я змарнаваў жыццё, абараняючы іншых людзей. Яны не заслугоўваюць гэтага. Трэцяе, я стаміўся да гэтага. Ніхто нават не любіць міліцыянтаў. Чацвёртае, хацеў быць хрен трупам. Настрахайся. I wish I was fucking... Я спадзяваўся бы, каб я быў мёртвы. Нахуй цябе. Давайте першае. У мяне сур'ёзна скончваецца жаданне перажываць за гэтае гаўно. Няхай сабе гэтыя трупы вісяць на дрэвах. Please leave the rage you have for after we finish investigation. Нахуй мяне? Кім царай гаворыць. Калі ласка, пакінь гэты гнеў пасля... Так, пачакай, калі ласка, з сваім гневам, пакуль мы не скончым гэтае расследаванне.
nothing you can say would Нічто, make што you ты feel скажаш, any уже не better. прымусіць цябе адчуць сябе лепш. Cop gives up the detective Міліцыянт genre адмаўляецца ад for social жыцця realism. дэтэктыва Another на police карысць officer сацыялістычнага resigned from the рэалізму. RCM Яшчэ адзін following паліцейскі a здаў nervous сваю breakdown. пасаду ў мор He пасля now lives нервовага under a зрыву. bridge, Ён цяпер drinking жыве and пад мостам, occasionally дзе throwing п'е і час ад часу кідаецца passers-by, непрыстойнасцямі ў мінакоў, крычачы «Я ніколі не кахаў гэтую жанчыну». When asked to Запрошаныя comment, former да каментарыяў colleagues былыя objected супрацоўнікі to не the пагадзіліся з fact that думкай, his што яго psychological псіхалагічны крах disintegration адбыўся was з-за precipitated by his пакідання wife яго leaving жонкай. him. Гэта з таго, што It's because the Furrows фуроусы lost тады that прайгралі match, матч, said сказаў Captain капітан Ptolemy Талемей Price, Прайс, once а the раней man's начальнік superior паліцейскага. officer. Гэта таму, што It's ён не because атрымаў he couldn't прызначэнне get a на big gun вялікую from acquisitions. грамату, я Anyway, так разумею. police work really Хутчэй за burns ўсё. you out Акрамя after таго, a праца ў while. паліцыі сапраўды Central знясільваючая, officer Jean пракаментаваў Vic функцыянер Mayer, падарожніка the deranged former Жан cops Вікемер, partner, commented, былы партнёр цяперашняга Sergeant Matt Torson, бесхатчанца. another former Окей. colleague, did not Сержант propose Мак any Торсон, theories. іншы былы калега, не выказаў ніякай тэорыі і сказаў толькі, што б з ім не здарылася, яно не мела нічога агульнага з жанчынамі, яго проста звольнілі, і ўсё. Мы прайгралі куну. Я нас віншую, гульня скончылася. Бачна, што хібаў стала менш, вельмі вялікая розніца ў параўнанні паміж двума варыянтамі. Месцамі даволі файна, я скажу, месцамі ўсё яшчэ дрэнна, але такіх месц ужо менш, і гэта значыць, што рэдагаваць будзе менш. Пераклад ужо даступны, вы можете, я літаральна зараз гуляю ў пераклад, які я сам жа спампаваў з Nexus Mods і усталяваў сабе, то бок я паўтарыў увесь ланцужок, я спадзяюся, што у вас не будзе ніякіх тэхнічных праблемаў з яго усталёўкай. Калі будуць, калі ласка, завітвайце на стрымы, гаварыце пра гэта, пішыце на Nexus Mods, пішыце у тьютары, дзе вы можете да мяне дацягнуцца, я выпраўлю гэта, будзем працаваць яшчэ далей. Эпічная фінальная бойка. Так. Размахиваючи челюсом, мы проиграли куну. Добренько. Я буду передавать вас далей на гэтым моменте. Кто у нас чым займаецца? Віч, адкажы мне. Багема стрыміць The Sims 4, Тодді In Sound Mind, Лепус Відьмара 3, а Ватафака БЛР у The Squad. На героя 3 Армагеддон за конфлікт атраецца яшчэ 500. Давайте да Багем. Мне падаецца, Багема ўжо шмат часу не стрыміла нічога, акрамя лой-фай стрымоў сваіх. Давайте да яе завітаем. Абавязкова да яе. Добрага вам вечара.